Приветствую вас, друзья, дорогие мои. Сегодня суббота, 17 января, 20 часов и уже 1 минута. Чуть-чуть припозднились мы, 1 минута минское время. Это обычный вечер, программа, которая выходит в эфир благодаря вам, только исключительно благодаря вам, вашей поддержке донатной. Если вы посмотрите в правый верхний угол, пожалуйста, вот эта циферка и позволяет нам, нашей команде, жить, существовать и болтать о всяком по вечерам, по субботам. Особенно в такие зимние, морозные январские вечера это чрезвычайно приятно. Сели под пледик, налили себе что-нибудь там такого, вроде чая или, ну, что вы там пьете. И, как говорится, общайтесь. Будем общаться. Сегодня я один. У Марины Ментусовой не получилось прийти в эфир. Ну, человеческие обстоятельства, там заболела дочка просто, поэтому все нормально, но Марине как бы вот не до эфира сегодня. И надо это понять, надо просто, ну, не знаю, напишите ей какие-то хорошие слова, слова поддержки. Придется сегодня нам с вами вот так один на один. Но через какое-то время здесь появится Андрей Ходанович, поэт, писатель, преподаватель, музыкант. Вот так бы я обозначил все его регалии. Да, с Андреем Ходановичем тоже обсудим все, что угодно, кроме какой-то там такой повестки такой неприятной, с усами и все такое. Вы, пожалуйста, не забывайте, что для того, чтобы ехал канал, нужны не только донаты. Это очень важно и приятно. И спасибо огромное всем тем, у кого это получается. Например, уже Скарбоночка Бородеда, дзякуй за Хадановича написала и накинул нам 5 евро. Вось такая история. Спасибо вам огромное, Скарбоночка. Не забывайте, что не только донаты, но еще и важны очень лайки, очень важны подписки на канал. Ну, вот если вы лайкнули, подписались, вы вообще как бы все сделали правильно и продлили хоть на чуть-чуть, на немножечко, на самую малость, но все-таки продлили жизнь нашему каналу. Меня зовут Костя Каверин. Если вдруг вы смотрите первый раз, как наткнулись на этот канал «Обычный вечер», я страшно нервничаю, честно говоря. В одно лицо я никогда не вел субботний эфир. Да, поэтому нервничаю, переживаю. Но это и хорошо, это выдает во мне живого человека. Как говорил Сергей Юрьевич Юрский, замечательный актер, царство ему небесное, я всегда волнуюсь. И даже в 80 лет, спрашивали у нас, и даже в 80 лет, когда я перестану волноваться, наверное, мне не будет иметь смысла выходить на сцену. Поэтому прорвемся, да. Пишите, откуда вы смотрите этот эфир. Давайте еще раз накидывайте слова поддержки. Вот, кстати, не только словом, но и делом. 155 евро регулярная подписка еще. Вот 5 евро с Карбоночка Бородеда кинула, а регулярная подписка — это когда вы подписываетесь, и в месяц у вас какая-то копеечка списывается. Вот мы не видим, кто именно, да, там у кого 3 евро списалось, у кого 10 в этом месяце. Мы не можем назвать имен по понятным причинам. Но спасибо огромное всем вам. Знаете, что, ну, блин, это круто. Вы делаете большое дело. Вы делаете очень большое дело. Итак, погнали. Сакартвело с нами, Осло, наша замечательная постоянная зрительница, цудоўна. Кузя, Лида тутака. Ну, Кузя пишет. Лида тутака. Маразы, морозить. Снегом заснежила. Я сижу и с нетерпением чакаю Хадановича. Маленькая асалода для души и у абапал цемры і лайна. Слухайце, ну так, Хаданович і не так, як звычайна это тут адбываецца там праз гадзіну, ён далучы. Не, хутчэй, значна хутчэй, таму што, ну, ведаеце, Марына таксама нейкія тэмы рыхтавала, але, ну, яе няма, і я ж не буду за яе расказваць тое, што яна хацела расказаць. Таму я тут пра сваё, мы пра сваё пабалтаем трошачкі і Хадановича раней запусцім у студыю. Запусцім у студыю, прабачце, конечно, вы разумееце, што гэта такі прафесіянальны такі жаргон. Так, што яшчэ? Падабайка 29, сёння з Ніжняй Саксоніі, піша Паўлінка. Дзякуй за працу і госця. Калі была студэнткай, хадзіла тады яшчэ існуючую галерэю у Менску. Спадар Андрэй граў на гітары, вершы чытаў. Так. Я таксама памятаю сваё першае спатканне. Ці можна казаць спатканне? Спатканне, сустрэчу, не спатканне, якое спатканне? Сустрэчу. Першую сустрэчу нас павялі на эканомфак, на Маркса, так? Там філасофскі быў, падаецца, эканомфак. Ну да. Ну, на Маркса, ведаеце, так. На сустрэчу нас, студэнтаў журфаку БДУшна, павялі на сустрэчу з нейкім паэтам і музыкантам. А так не хотелось, хотела піўка попить там и все такое. Але не, вось павялі. І я памятаю сваё ўражанне, это быў Хаданович. Я ніколі не чуў такое прозвішча, не ведаў, хто это такі. І мы сидзелі ў аўдыторыі, ён граў на гітары, чытаў там свае вершы, і я помню, як я захапіўся. Я памятаю, як мне стало Неяк, ведаеце, неяк вось добра на душы. Ну, так, вось бывае такое, что ты думаешь: «О, бляха, а мог бы і не трапіць сюды, мог бы і не сустрэцца з такім чалавекам і не ведаў бы дагэтуль». І так добра-добра ад яго вершаў стала, ад яго песен. І, ну, падаецца, гэта было адна з першых маіх сустрэч така з беларускай культурай, такой настоящей, сапраўднай. І гэта было так крышачку шокам, прыемным шокам. Таму так, Паўлінка, вас падтрымліваю, таксама памятаю всё это. Вечар добры ў хату, дзякуй. Адкуль глядзіце нас, вы ж пішыце. Добрый вечар, гаспадарства. Вечаровы марозны заснежаны зімовы Менск. Дзесьці паміж Шаранговічы і паўднёвым захадам з вами. 40-я падабайка на месцы. Добрачка, дзякуй вялікі, дзіджыталі. Тут. Ага. З Магілёва вітанка, маразяка лютуе. Слухайте, ну все і Магілёў, і Менск, і Ліда, і везде маразяка, да. А дома цёпла, утульна, ў чаканні спадара Андрэя і улюбёных вядоўцаў. Да, дзякуй вялікі, на жаль, без Марыны сёння. Ну нічого, нічого. Яшчэ раз маем надзею, што ўсё там будзе добра, нармальна. Як яна будзе штосьці там на працягу эфіра нам расказваць, то я абавязкова буду дзеліцца с вами этом. Добра. Бруге на месцы, плюс 9, цёпла, скончылі працу, імчым дадому. Якая праца ў Бельгіі у вас, прабачце, па суботах? Вы що там робіце? Так, усім утульнага вечара ад Сярожы. Ага. Угу. Ой, ось скікнуў. О, бачыце, скікнуў чацік, і я зараз павінен вярнуцца. Так бы вось Марынка закрыла эту дзюрку, а закрываць некаму, таму цярпіце, беларускія мои даражэнькія гледачы. З Ірландыі вітаю. Слава Украіне, жыве Беларусь, героям слава, жыве вечна, Валер. З Петрыкава, добры спадар з Петрыкава, это вітаюць шпарка вожыка тут нас у чаце дзіджыталі. Ага, добрачка. Лічбы вы таксама з намі тут так паляцелі. Па-па-па-па-па-па. Сёння Кастусь расправіць беларускія крылы. Ну так, мой так. У польскай краме сёння набраў украінскіх пельмешак, чорнага літоўскага хлебца, сметанкі, пабалую брушка, а лідскі квас не браў. Ну яго, піш Серж. Ага. З Варшавы прывітаннечка, пакуль яшчэ, а чаму пакуль яшчэ, куды едзеце? Привет из Грозного. Не верю. Так. Мгм. А, из Грозного, из Гудермеса, да, это мы блокируем. Спасибо. Так, Хаданович топчик, падтрымліваю. У Стокгольм таксама у адказ ляціць. Добрый вечар вам, Mad Max. Марыне падтрымка. Костя, шчыры дзякуй, за што мне дзякуй. Так. Всем доброго утра, пишет нам Дуся. Доброе утро. Я вам очень завидую, Дусь, что у вас утро. Огромное-огромное спасибо всем, кто донатит. Слушаю вас в автобусе. Еще раз. И еще спасибо за гостя. Спасибо, Дусь. Спасибо, дзякую. Минск, тут мы разам. Ага. Витебск с вами. Добрачка. Минский район. Доброго вечерочку. Хадановича зашмат не бывае. Это так. Привет из Нойса. Спасибо за прекрасного гостя. Вере скорейшего выздоровления. Вера — это дочка Марины. Ой, так вы прям близко-близко к нам, что знаете даже, как детей зовут. Это пугает. Вроцлав тутака. Могилев. Мінск, Рыга тутака. Все добра. Добрый вечер из Минска. Что с Мариной? Дочка заболела. Ребят, все, последний раз я сказал, что с Мариной. Пересмотрите начало эфира. Я ж не могу каждые 3 минуты говорить, что с Мариной. Ну, простите. Угу. Так, ну и все, наверное, да. Да, дзякую за падтрымку. Рыга, Латвия. Хорошо. Добра. Добрачка тады. Давайте поговорим про то, что я вам тут. А, нет, чуть-чуть. Someone. Someone донатит Марине и дачцэ здоровья. Дзякую вам за працу. 5 евро. Дзякуй вялікі. Ну і пасля невялічкага перапыначку такого у секунду пачнем ужо дзяліцца той інфармацыяй, якая зацікавіла на гэтым тыдні мяне. Ой, прикольно. Я люблю... Знаете, я любил когда-то КВН очень сильно. Ну, было дело, был грешок. Любил. Мне нравились там разные команды, мне нравился этот юмор. Потом, конечно, смотреть стало решительно невозможно. А сейчас я узнаю о существовании КВН и, в принципе, юмора там, в России, в котором принимают участие, да, в этих всех юморных историях и белорусы, я узнаю только со страниц «Нашей Нивы». Вот «Наша Нива» на этой неделе обратила внимание на выступление белорусской команды КВН «Доктор Хаус», 2 «С» в конце, в юмористическом шоу, которое называется «Команды» на Первом канале. Честно говоря, когда вот я впервые прочитал, когда вот я открываю новость, шоу «Команды» на Первом канале, я уже растерял, я, честно говоря, уже не понимаю, какие там есть эти шоу, сколько их, где они выходят. Мне это настолько до фени, я не слежу за их юмором, там уже, может, лет 5, наверное, если не больше. Больше. Вот. Но полез же ковыряться, что это за шоу такое. Все очень просто. Ну, еще раз, все началось с КВНа, да? Был обычный КВН, Масляковский, все прекрасно. Потом где-то в серединке 2000-х пацаны ушлые, КВНщики бывшие, подумали, в чем мы должны делиться с Масляковым своим талантом и деньгами. И что они сделали? Они открыли Comedy Club. Помните такую историю, да? Пошли в Comedy Club, там бабки лопатой начали грести. Масляков, конечно, был недоволен этим, но сделать с этим ничего не мог. Все это попало под крылышко телеканала ТНТ, там продюсер Дусмухаметов крутейший. То есть, ну, ребята знали, как рубить бабло, ребята умели делать юмор, и у ребят все было хорошо. Потом от невероятного количества бабла решили, уже вот надо еще что-то, еще развиваться, идти вперед. И пошли вперед. Был такой КВНщик Азамат Мусагалиев. Помните, про Дорохова мы вам рассказывали, это вот Камызяки команда. И вот Азамат Мусагалиев взял и открыл шоу «Игра». Проект такой назывался «Игра». От КВН это не отличалось вообще ничем. Ну вот по формату. Ну, формат рабочий же, действительно. Это вообще ничем не отличалось от КВН. Масляков очень сильно возмутился. Пришлось закрыть этот проект. Потом Масляков умер. И почему бы снова не возродить какой-то проект? И Мусагалиев сделал проект уже с НТВ и ВК. ВКонтактике это очень мощная такая медийная платформа, как вы знаете, да? Аналог КВН шоу называется «Звезды». Успешное такое шоу. Там все самые как бы лучшие, ну, как они считают, лучшие комики эту часть, самые передовые, скажем так, да. А КВН без Маслякова потихонечку начал загибаться, ведет его там этот Митя Хрусталев, ёбнутый этот лысый маленький, помните? Вот, и который на танке там что-то детям какие-то сказки рассказывал. Ну, было у него в биографии, сейчас не будем останавливаться. И КВН начал загибаться, как бы и шутить как-то, знаете, про войну ж не будешь шутить. Ну, как-то вот так вот как-то... А Первому каналу надо людям зрелищ дать. И Первый канал вообще какой-то обделенный. Как будто бы, ну, вот на ТНТ были свои эти игры крутые. Игра это была, да. Вот ВКонтакте, НТВ тоже есть свой крутой проект. А что Первый канал? Хуже, что ли? Что Эрнст хуже? И вот они выдумали вот такую штуковину, которая называется «Команды». По сути, это тот же КВН. Разница принципиальная только в том, что в КВН соревнуются и выигрывают его в финале, да. А здесь просто, как сами продюсеры заявляют, ну, чисто повеселиться. Вот чисто просто людям дать поржать. Там же в России сейчас как-то вот все хорошо, замечательно все, ни войны, ничего, и поэтому просто не хватает поржать. Вот они, значит, сделали такой проект, и туда идут, поскольку все супер топовые юморные звезды уже давно под крылышком Азамата Мусагалиева, то туда идут вот эти вот, как говорится, лучшие из худших в КВНе. И попала наша, извините за такую долгую преамбулу, ну что, я один в эфире, имею полправа, туда попала команда «Доктор Хаус». Могилев, по-моему, она могилевская команда, если я ничего не путаю, да? Да, город Могилев, да-да-да, могилевская команда. Белорусы, которые вот, чем они прославились? Такими быстрыми такими шутехами, парадоксальный юмор такой, в общем, фишки, как раньше была фишка, да, там каких-то топовых команд типа Пятигорска, помните такие команды, я имею в виду сейчас ту со Слепаковым, или там белорусские вот эти наши ЧПшники, там, как бы фишки никакой, ну, шутят и шутят, шутят и шутят. Вот, они стали чемпионами в 2022 году, то есть, получается, это что у нас, в феврале начинается война полномасштабная, запускается сезон КВН, и они в этот же год радостно становятся чемпионами российского КВН. Ну, то есть тоже немножко кое-что говорит, да, о команде. Ну да ладно, бог с ним. И вот сейчас наша Нива обращает внимание на то, как эти ребята шутят про Беларусь. Наша Нива конкретно говорит, так себе шутят про Беларусь. На этом шоу команды. Называется «Команды». Ведет его, кстати, Вадька Галыгин. Вот. Например, ну вот, Игорь, покажи. Кстати, многие ошибочно думают, когда видят наш трактор, что он моет улицы. На самом деле он просто протекает. Ну, такое. Нет, ну юмор и юмор. Славянский базар, место, благодаря которому у Малежика до сих пор есть работа. Вот такая шутка. Или, например, Орша, самый читающий город Беларуси, там две тюрьмы. Или, например, вот такая шутка. Пинск, будь здоров. Ну, это они города белорусские перечисляют, типа, что у нас там есть, чтобы русские туристы ехали. Пинск, говорит один, второй говорит: «Будь здоров». Да это город. Ну, так, слушайте, вполне такие, ну, нормальная работа. Ну, обычный, среднестатистический, как вот ничем не примечательный, серый, вялый, безинициативный юмор, как Анатолий Ефремович Новосельцев, да, помните? Вот вялый, безинициативный, ничем не примечательный юморок. Ну, вот такой юморок. Кстати, наша Нива, я не смог это все до конца посмотреть. Наша Нива пишет, что неожиданно команда завершила приветствие, это вот приветствие, весь этот юмор, упоминанием цыган. То есть я цитирую сейчас шутку. Так что, друзья, ну это они в России стоят, на сцене к россиянам обращают. Приезжайте в Беларусь. Беларусь, между прочим, очень богатая страна. Цыгане не дураки, где попало не останутся. Тут, возможно, я выпал из контекста, или вот журналист нашей Нивы тоже не. Ну, я не понял этой шутки. Ну, может, это отсылка к тому, что Лукашенко цыган? Ну, не знаю, может быть, не знаю. Но как бы я не понимаю. Но беда не в плохих шутках же. Почему я вообще зацепился? Я прочитал, посмотрел там первый выпуск вот этого шоу. Оказывается, это вышло еще в середине ноября 25 года. Сейчас вот в конце декабря была третья, вот это вот из третьей программы шуточка. Дело не в плохих шутках. Как бы, ну, шутки и шутки. Да, есть и нормальные шутки про Беларусь. И это же нормально посмеяться над собой. Это вообще признак психически здорового человека, да, вот я, например, не умею смеяться, ну, я такой вот ничтожный человек, я не могу посмеяться над собой. А есть люди, которые, да, откровенно смеются над собой, и это классно выглядит, это здорово. Вот. Дело не в этом, дело не в качестве юмора. Бог с ним, с качеством юмора. Я сейчас покажу вам видео из первого выпуска, как шутили ребята из «Доктор Хаус», и вы поймете, что я вам хочу сказать. Покажи, Игорь, пожалуйста. Просто мы обижаемся. Белоруссия – это старое название. Мы же не называем вас Российская империя. Пока что. Это знаете, как называется вот этот вот? Мне кажется, это называется пресмыкание. Ну, такой вот лизнул московскому зрителю. Пока что не называем. И московский зритель потек и начал хлопать и смеяться. Мы пока что вас еще так не называем. Пока что. Это приехал младший брат к старшему и давай над собой шутить, чтобы старшего потешить. Да? Вот еще из последнего такая шуточка была. А Беларусь, между прочим, занимает 15 место в рейтинге стран по алфавиту. Обходя такие страны, как Германию, США, Японию. Россия. Не надо. Ну, так, ну, не. Еще раз, посмеяться над собой норм, но когда ты приезжаешь и в виде холуя потешаешься над собой перед вот этим вот, как они называют, старшим братом, ну, как-то это выглядит просто, как-то. Там есть шуточки и про российскую действительность. Например, вот там вышел этот парень, сказал, что хотели сначала пошутить над Child Free, но шутка не родилась. Ну, такие, ну, нормальный, хороший такой рабочий юмор. Вот. Но когда вот про Беларусь начинается, просто как-то. И я подумал, что мне, блин, вот помимо того, что это холуйские шутки, что мне вот как-то не, понимаете, я пытался, что мне не заходит, я не мог понять. И потом я вспомнил, что а что смешно? Я решил от обратного пойти. А что смешно? А смешно, например, Слава Комиссаренко, да? Или наши стендаперы, вот белорусы, Ильин, Миша, Stand Up Local, вот эта команда. Знаете почему? А потому что, когда ты смотришь на натужный юмор, который сегодня льется с экранов в России, ты понимаешь, что они ведь не могут шутить про правду. Да? Вот, они не могут шутить про то, над чем действительно хотелось бы поржать в голос. Над каким-то. Вот к чему хотелось бы подойти с сарказмом, да, к идиотским этим старикам, двум полумертвым, которые решили весь мир завоевать. Я имею в виду Путин, Лукашенко. Вообще к этой действительности, чтобы там, я не знаю, пропесочить какую-нибудь Мизулину идиотскую свою, да. Вот им нельзя, им что, вот есть линия партии, они должны ее придерживаться. А смешно, это когда, вот лучше писателя Виктора Шендеровича не сформулируешь. Я вспомнил его слова, когда он говорил, рассуждал о преследованиях, ну, в России, правда, о преследованиях людей за юмор, за анекдоты. Вот просто послушайте, как он это объясняет. Что же касается преследования за анекдоты, это признание его точности. Смешно, потому что правда. Наш смех как бы признает правоту, потому что если было неправда, то было бы не смешно. Вот и все. Вот и все. На Ходорковский Live это интервью давал. Вот и все. Смешно, потому что правда. Есть же такое выражение. И это так. Слава Комиссаренко не стесняется говорить в своих стендапах о том, что действительно болит. Делает это смешно. Ребята шутят про потекший трактор, про то, что Беларуси ни в коем случае нельзя быть впереди России. Ну окей. Ну окей. Ай, жалко, конечно, что все так закончилось и с КВНом, и с белорусским юмором. Ну, але нічого. Запытаем гаспадара Хадановіча, дзе ён, гэты юмор, і калі ён ужо выйдзе на вялікую сцэну. Ідзем далей. Я буду потихонечку комменты читать, это тоже важно. Сейчас про СТВ поговорим, им 25 лет. Сейчас. Давайте пока мы комменты почитаем, потом еще раз перебьемся и красиво поговорим про СТВ, хорошо? Так, Хазанов и Жванецкий в умовах совка вытискали более чем вось гэтыя каманды. Вожык Патрыот, мілы, ну як вы параўноўваеце увогуле Жванецкага з доктором Хаусом? Ну что вы. Тот самый Шендерович вспоминал, когда... Вот что такое юмор Жванецкого? Он вспоминал, когда в начале 80-х, что ли, это был, ну, застой. Пляж, море, солнце, и на пляже никого, потому что стоит кучка людей, вот сколько их там было, там 50 человек, все стоят вот так вот над чем-то склонившись, а там приемничек. И у кого-то, значит, записан монолог Жванецкого. И вот эти 50 человек в плавках ни морем, ни солнцем наслаждаются, ни песочком теплым. Они стоят и слушают Михаила Михайловича Жванецкого. Вот ценность юмора, да, вот ценность мысли прежде всего, тонкой, изящной, просто. Вы можете себе представить, чтобы где-нибудь на пляже в Сочи стояло 50 человек и слушало юмор доктора Хауса? Ну, бля, такое. Вот, так что не про то. Не надо сравнивать Михаила Михайловича с КВНщиками, пожалуйста, не надо. Так, что еще? Ну ладно, тут ничего тут вы содержательного не пишете, вы уж простите, что я так жестко. Так что после перебивки переходим к поздравлению телеканала СТВ с 25-летием. Да, 1 января СТВ действительно отметил, это один из трех крупнейших гостелеканалов Беларуси, отметил четвертьвековой юбилей. Мы помним, что в начале 2000-х СТВ начиналось как студенческое телевидение. И телевидение, в центре внимания которого была именно минская жизнь, да, и события на Минщине. До сих пор есть такая программа, вот с одноименным Минщина. Правда, по мере взросления, как и режим лукашенковский, по мере укрепления режима, дичал и телеканал СТВ. И вот сегодня генеральный директор канала Александр Осенко, наверное, правильное ударение, а не убудет с него, Осенко. Он считает визитной карточкой телевидения, которое начиналось когда-то как студенческое, рассказывающее о жизни в столице. Вот визитной карточкой этого телевидения он считает, сами послушайте. Авторские программы, это авторские рубрики наших с вами коллег, которые взорвали просто информационное пространство, но и показали, что у пропаганды есть кулаки и зубы и красивые лица. Красивые лица. Давайте посмотрим на эти красивые лица. Ну, я не знаю, Джуд Лоу, там, кто там, Брэд Питт, да, Мисс Беларусь. Покажите эти красивые лица. Автор. Авторская журналистика, визитная карточка СТВ. Григорий Азаренок, Евгений Пустовой, Андрей Лазуткин, Андрей Муковощик. Эти имена у всех на слуху. И сегодня у нас в гостях яркий представитель авторской журналистики, политический обозреватель и ведущий СТВ Григорий Азаренок. Доброе утро! Да, и Григорий кивнул головой в ответ. Такая вот звезда телеканала СТВ. Давайте просто посмотрим антропологию. Давайте посмотрим, давайте вглядимся в эти лица, пожалуйста. Проблема ж не в том, что почти все они некрасивее меня даже. Даже меня, хотя это трудно. Но это, не в этом же проблема. Ну вот, это Гриша. Пустовой, покажите, Пустовой. Пустовой. Лазуткин, Муковощик. Да, вот эти вот ребята. У нас хотя бы Марина есть. Ну, хотя бы, на каждое чудовище есть своя красота. Ну, тут-то что? Ну, как, ребят, ну, столичное телевидение, серьезная штука, один из трех главных каналов. Ну, хоть бы как поприличнее одевался. Ну, понятно, я в байке, я тут панский подсвинок. Но, Андрей, ну, что это такое? Муковощик Андрей же зовут? Андрей. Это же телевидение, вашу мать. Ну, ей-богу. Кстати, среди перечисленных не хватает Ромы Протасевича. Новая звезда СТВ, если вы не помните. Постеснялись, что ли, в один ряд поставить с Азаренком. Ну, вернемся к Григорию Азаренку. Его на СТВ считают абсолютным топчиком номер один. Звезда номер один. Давайте посмотрим. Тебя считают родоначальником авторской журналистики. Вот как ты к этому относишься? Чувствуешь ли это вот бремя ответственности? Или это, в принципе, естественное состояние? Ты можешь смело сказать, да, я был первый. И как ты к этому пришел? Я бы сказал, что новой волны, я не скажу я один, мы, наша плеяда, вот люди после 20-го года, которые вышли, Муковощик, здесь назывались Пустовой и другие наши товарищи. Но эта новая волна основывается тоже на других достижениях, ведь там нулевые, десятые, 90-е годы были эти традиции заложены, но затем после 20-го сами события, сам век, само время диктовало, новые условия, да, и как вот у нас лозунг ВНС, время выбрало нас, да. Время выбрало его, да. Не, ну, слушайте, с другой стороны, если как бы считать, что авторская журналистика — это когда ты орешь чуть ли не матом, да, на центральном телевидении с экрана, оскорбляешь, призываешь там к убийству, угрожаешь, доносишь, просишь силовиков там посадить в тюрьму. Если это и есть авторская журналистика, то да, я тут не спорю, Григорий является реально номером один, абсолютно топовый, да, абсолютный топчик. Вот. Конечно, одной авторской журналистикой сыт не будешь, поэтому телеканал СТВ предлагает и другие проекты. Вот, например, про белорусскость. Например, как его, Осенко, да, это сам Осенко, сам гендиректор, вот он ведет специальную программу, кулинарное шоу, и узнает рецепт настоящего белоруса у настоящих белорусов. Вот Леонид Якубович — это настоящий белорус, который считает до сих пор Могилевскую область губернией, да. Ну, по мнению Осенко, так правильно, вот так победим, так белорусскость победит. И на фоне этого всего давайте сейчас просто... не на фоне, как бы, а отталкиваясь от того, что мы уже знаем про телеканал СТВ, давайте послушаем. У каждого телеканала, у каждого СМИ есть какая-то своя миссия. Она есть у телеканала СТВ, и вот что об этом говорит сам генеральный директор Осенко. Развлекаловку, в которой есть, конечно же, львиная доля нашей идеологии, наших традиционных семейных ценностей. Мои любимые. Как без традиционных семейных ценностей? Ну, конечно, традиционные семейные ценности. Вот старожилка канала Наталья Надольская об этом все знает. Покажите, пожалуйста. Сразу это было студенческое телевидение, потому что мы пришли студентами туда, факультета журналистики 4-го курса. А уже потом, когда мы закончили вуз, переименовали в семейное телевидение, потому что мы все были одной семьей, это правда. Мы даже обедали все вместе. А вы так и не захотели на нас жениться? Ну, еще не вечер. Да, еще впереди много... Почему еще семейное телевидение? Потому что было очень много служебных романов. Да. Почему традиционно семейное? Потому что много служебных романов. Когда перетрахались все в офисе, вот это традиционная семейная ценность. Неплохо. Неплохо. Почему неплохо? А знаете, как набирали туда людей? Катерина Забенько, вот она там в студии была, Катерина Забенько замечательная, она и не скрывает, что будь на СТВ в начале 2000-х конкурсный отбор какой-то, ну, ведущих журналистов, то она бы и не попала на телек, пожалуйста. Такое везение. Просто вот жизнь, судьба, вселенная знали, что я должна быть в этой стихии, потому что, возможно, если бы я проходила кастинги, я бы их не прошла. Та-дам. Кто еще лучше может сказать об уровне телеканала СТВ? Ну, везде. Если были кастинги, Катя не прошла бы. Ну, понятно. Все, хорошо. Тут вопросов никаких нет. И вот наступает 2020 год, и из телевидения действительно профессионалы уходят, уходят лучше. И тот, чей роскошный максимум до 2020 года было. Ну, покажите это видео, пожалуйста. Под лед проваливаться, значит, купаться в эфире. В общем, шалить. Шалить немножко, да. И поэтому это так все органично вплелось. Я молодой студент, канал готовый к разным дерзостям и открытиям. И все вот это вот так вот органично совпало. Это был 2016 год, поэтому у меня в этом году тоже будет юбилей, 10 лет, как я на телеканале. Вот тот, который проваливаться под лед, шалить, вот он становится теперь топом, номер один, лицом телеканала СТВ. Все бы ничего, ну, телек и телек, осветительный прибор там стоит в уголочке где-то на кухне у кого-то или. Ну, вот. Но в интернет же они тоже все это несут, это тоже очень интересно. Послушайте, что гендиректор говорит. Он гордится тем, что все это несется и в интернет. Это не только телек, это уже и работа в интернет-пространстве для молодежи. И надеемся, что молодежь тоже будет нас смотреть. Не в телеке, а непосредственно, может, в сети интернет. Тут так загвоздочка маленькая есть, небольшенькая совсем. Дело в том, что вот он отмечает, да, успехи в интернете, молодежь, все такое. Но дело в том, что все видосики, которые мы показали вам сегодня, вот все эти вот маленькие нарезочки, их-то нету в Ютубе, они недоступны в Ютубе. Их можно только на сайте СТВ в плеере Ютуб с доступом по ссылке увидеть. А в Ютубе нету. А почему же нету в Ютубе этих всех видосиков? Может быть, господин Осенко побаивается, что тогда начальство увидит реальные просмотры, как у Гриши Азаренко, 4,5 зрителя, и из них 2,5 это Саша Балаганов и Александр Кнырович. Смотрят из жалости. Может быть, вот этого побаивается господин Осенко, а? Не того, что. Не знаю, не знаю. И при этом самое печальное, это я до сих пор поздравляю с 25-летием телеканала СТВ, если вдруг вы что-то пропустили. При этом самое печальное, что бабки продолжают литься. Да-да-да. Если обратиться к открытым источникам, выяснится, что в 2023 году бюджет СТВ увеличился, внимание, в 4,7 раза. Моя зарплата увеличилась в 0 раз, а бюджет СТВ увеличился в 4,7 раза. А откуда деньги? Это же не с продажи, фантастической продажи рекламы какой-то, там еще что-то, да? Не. Александр Григорьевич просто отваливает на пропаганду ваши деньги из бюджета. Просто берет и отваливает вот этим вот как раз Аленом Делоном кадра, который раньше провалится под лед, а сейчас лица номер один. Подумайте об этом, дорогие друзья. Подумайте, как ваши деньги идут просто на помойку. Еще раз поздравляю коллег с 25-летием. У нас тут небольшой саботаж в студии произошел. Андрей Ходанович уже присоединился к нам, но дело в том, что, ну, как бы. Спадар Андрей, вітаю вас. Ну. А хто вас запусціў сюды, калі? Не было кастынгу. Ну, просто цікава. Не прогнали? Ну, цікава, тому що, ну, насамрэч, для наших гледачоў я скажу, што ўсё пайшло не па сцэнару, таму што у мяне яшчэ один блочак быў пра Арыну Сабаленко. Ведаеце такую? Ну, ведаю, хто ж не ведае. Ведаеце? Арыну Сабаленку, конечно. Давайте я вам расскажу, вы яшчэ паслухаеце мяне крышачку. Я толькі настроіўся, наладзіўся вас, Костя, слухаць. Добра. Тады я ўсё ж таки хацеў бы яшчэ пра Арыну пагутарыць крышачку пасля невялічкай паўзы, а потым мы ўжо ад Ірыну, я сказал, Арыну, а потым уже ад Арыны я перайду да пытанняў да вас. Ох, были времена, когда Арина давала большие интервью Тутбай. Да, ходила даже туда, в гостях была на Тутбай. Купалась в любви болельщиков. Потом что-то случилось, 20-й год, и теперь первой ракетке мира некому давать интервью в Беларуси. Она шляется по российским ютубам, где нет журналистов, только инфлюенсеры. Ну и, соответственно, нет сложных вопросов. В декабре у Арины вышло интервью на канале Александра Соколовского. Она называет, помните, мы рассказывали об этом, войну в 22 году, начавшуюся войну ситуация в мире. Ой, как, говорит, было тяжело из-за ситуации в мире, худший период в моей карьере, говорит. Ну, помните, это все мы рассказывали, не будем возвращаться. И вот на этот раз Арина дала интервью каналу букмекеров OnBet. Там сейчас букмекеры вообще рулят в Беларуси, в России, вы знаете это, да. И вот она дала интервью, на котором свою программу ведут братья Горозия, Леван и Мираби. Леван, помните такой L1 рэпер? Может, вы помните, а вдруг? Вот это тот самый рэпер под псевдонимом L1, который известен. И Леван сразу обозначил, что Арина может расслабиться, никаких сложных вопросов не будет. Арина поблагодарила, шла 58-я минута совершенно бессмысленного разговора. Вот такого вот. И вдруг брат Левана, Мираби, спросил у Арины. Что у тебя осталось, вот, что ты несешь в себе такого белорусского, что ты прям замечаешь, что это вот черта... Я люблю картошку. Да, это? Очень люблю картошку. Ради картошки я готова на все. Блин, прям белорусского. Тупик. Ну вот тупик. Вопрос, казалось бы, несложный. Вот Хододовичу задай такой вопрос, он ответит. Вот. Но вот это у нее вот тупик. И да, вот этот ответ, штамп такой про картошку. Ну это же такое штампище. Боже мой, боже мой. Я даже не знаю, хочется прийти на помощь Арине, накидать еще каких-то вариантов, чтобы она в следующий раз не попала в просак. Ну, например, что можно любить еще в Беларуси? Чистые улицы у нас. Чистые улицы и летом, и зимой. Тунеядцы работают. Вот. И как шутила команда «Доктор Хаус», это не потому, что совок, а потому, что у нас субботники раз в 3 месяца. И дальше шутка была такая, так это потому, что совок все-таки. А, да, сходится. Хорошая шутка, кстати. Можно в Беларуси очень безопасно, можно говорить про безопасность. Не знаю, каждый 10-й силовик. Ну, безопасно? Безопасно. Хорошо, что пока не страж этой самой исламской революции. Вот. Не знаю. Бренд в Беларуси. В конце концов, про бренд скажи. Диктатура, бренд Беларуси. И что самое интересное, что полмира о такой мечтает. Это не я придумал. Больше всего в Беларуси журналистов в тюрьме еще тоже. Кстати, на всякий случай. Так, просто накидываю, что можно было бы про Беларусь рассказать. Да? Ну, а тут вот штамп такой от Арины про картошку. Не знаю, честно говоря, это осточертело. Впрочем, с другой стороны, ну, если подумать хорошенько, ну, а что Арина могла? А что, ну... Откуда взяться национальному самосознанию у Арины? Могли бы это сделать, наверное, родители, папа спортсмен, но ушел из жизни рано, к сожалению. Могла бы это сделать школа, 11-я гимназия, но Арина не сильно там в школу ходила, потому что она же еще, будучи юной, она ездила уже на турниры, она играла уже в теннис профессионально, ездила в Китай, в Индию, в Австралию, со взрослыми спортсменками играла. Шакутин, помните такую фамилию, отмазывал ее за программу. А что там отмазать, господи, такую спортсменку растим. Вот. Университет это мог бы сделать, но в университете тоже, наверное... Вы же знаете, как в БГУ ФК зачеты ставят? Что, теннисистка из топ-10? Давай зачетку, конечно. Вот так. Ну, откуда там взяться национальному самосознанию? Сама, может быть, во время перелетов, там где-то в самолете почитать какую-то книжечку, что-то такое про Беларусь. А Арина сама признается, что она устает после нескольких страниц. И иногда, возможно, раз в пару лет, это я цитирую Арину, начинаю много читать, но энтузиазм быстро заканчивается. Ну вот. Как ей, известной белоруске, когда ты занимаешься, может быть, даже самый влиятельный сегодняшний день белорусский в мире, как ей еще, каким образом ей узнать про Беларусь? Вот что, как ей? Ну нет, ни времени, ничего нет. Короткевича, может, ей не... А кто ей подсунет Короткевича? Боже ты мой, боже. Ну, там вот такая история. Жалко. Просто, понимаете, как будто точку, как вот мы с Соболенко таскали из эфира, и вот как будто какую-то точку поставили уже, знаете, как вот все, крест на человеке. Картошку она любит. Ёб же ж её мать. Ну, а теперь нібыта Андрей прыйшоў толькі до нас у студію, завітаў. Вось, добрый вечер. Вітаю зноў. Вітаю. Вельмі прыемна вас бачыць. Ну, вось гісторыя пра Арыну Сабаленко і пра Бульбу. Ці люблю я бульбу? Я люблю Я бульбу. таксама люблю, але каб вас запыталі, як ён там, вось каб дакладна было, што у вас ёсць беларускае? Ну не, так это, я нават не хочу вам это пытанне задаваць. Гэта праблема, спадар Андрей, што Арына так адказвае? Я думаю, што гэта люстэрка. Бачце, трэба крышачку мікрафон. Давайте, да, ага. давайте бліжэй. Ага. Я думаю, што гэта люстэрка беларускага грамадства, якое яно ёсць у Беларусі. Гэта люстэрка беларускага спорту. Мы ведаем, што дыктатуры любяць чэмпіёнаў, як бы Арына іграе на турнірах. Мы ведаем як мінімум дзве істоты, якія шчыра за яе заўзеюць. Адзін незаконны прэзідэнт маленькай і гордай краіны і яшчэ больш сімпатычная з іх дваіх белы шпіц Умка, таксама шчыры заўзятар. Я думаю, ён фіксуе аўты, трапляе яна ў корт, не трапляе, Арына атрымлівае віншаванне. Ці яе гэта віна? Гэта бяда, я думаю, беларускага грамадства. А з іншага боку, я згадваю 12 год, яшчэ блізка не было Арыны, але была іншая топ-спартсменка Віка Азаренко, якая выйгравала ўсё на свеце, трымалася з Сірэнай Вільямс на роўных, нейкі час была першай ракеткай свету. А я на гэта глядзеў як на глупства, а потым неяк падчас у мяне была міжнародная стыпендыя, па-першае, упершыню ў жыцці трапіў у Амерыку, а адтуль яшчэ ўпершыню ў жыцці трапіў у Карею. І от Сеул, прыём у рэктара універсітэта, я, сінгапурец, тайванец і сінгапурка, тайванец і хлопец з Гонконга, і рэктар нам па пытанні задае. А да Сеула іншыя трое блізка, яны ў тэме адно аднога. Я думаю: «Господи, только не Слизерин, только не Слизерин, только не Лукашенко, только не Лукашенко». І раптам выяўляецца, што рэктар галоўнага сеульскага універсітэта сочыць за чэмпіянатам Амерыкі і заўзее за Вікторыю Азаренко. Ого, Господи, ты заўзее? з якой палёгкай. Я кажу: «Ну, хопіць уже Сірэны, ўсё, што Але ён могла, ведаў, яна што яна выйграла». беларуска. І ён ведаў, што яна беларуска, і ён да мяне як беларускага госця знайшоў не палітычны такі масток. Ну, культуры беларускай ён не ведае. Не было у нас яшчэ нобелеўскай лаўрэаткі, але у нас была першая ракетка свету, і мы хвілінак на 7-8 пасмолточылі на ягонай ідэальнай ангельскай, на маёй кепскай ангельскай мове пра дасягненне беларускага тэніса. 7 хвілін я дзякаваў беларускаму спорту, жаночаму тэнісу, наяўнасці сеткі, дзвюх ракетак, мячыку паміж імі. Слухайте, ну вы кажаце, што Гэта стартавая пляцоўка. Гэта лепей, чым свет не ведаў бы пра Беларусь нічога. Незадоўга да гэтага я ў Амстердаме трапіў у кнігарню, там тысячи кніжак, там мапа свету вісіць, па акцэнце пазнае не роднага, не свайго гаспадар, пытаецца, адкуль я. Я кажу: «З Беларусі». «А гэта дзе?» Я яму на ягонай мапе паказваў, дзе Беларусь. Рэктар універсітэта ў Кареі ведаў, у паўднёвай Кареі, конечно, паўночны ведаў бы яшчэ лепей. Лепей, так, я сябруюць. думаю. Так што дзякуй, дзякуй Азаренцы. Пра Сабаленку не хацелася б на ноч глядзець. А я і не пытаюсь пра Сабаленку. Як закахаць у Беларусь? Ну вось вы кажаце, гэта бяда. Ну, у папы з мамай не атрымалася, ў школы не атрымалася, у універсітэта не атрымалася, самой не хапіла. А мне здаецца, што любоў да свайго — гэта нейкая такая базавая чалавечая патрэба. Гэтаму можна вучыць, але гэта, як сказаць, пра гэта не трэба чытаць лекцыі. Калі бацькі любяць, то і дзеці будуць любіць. Яны ж ціха падглядваюць і наследуюць тваім паводзінам, тваім каштоўнасцям. Вот як бы так. Часам людзі, яны і ў сістэме, ім і нельга ў цяжкія часы беларусіць, а яны будуць што-небудзь ціхенькае. Вот з калегамі учора ішлі, згадвалі, я згадваў Беларусь, у якую. 5 гадоў, амаль 5 гадоў не прыязджаў Менск. Трэцяя лінія метро, якая для мяне амаль міфічная. Таксама. Штосьці я гляджу на гэтыя назвы, это ж людзі сістэмы называлі, вернулі гістарычныя назвы таго ці іншага кутка, іменем там Багушевіча назвалі Станцыі? станцыю. Насамрэч, Гэта ж- я не да, ведаю. Канешне, гэта вот, картошку ведаеце? О, не, я не пра Багушевіча, што я не ведаю, што назвалі станцыі. І насамрэч назвалі. І да таго я да чаго? Я да таго, што нават глыбока сістэмныя людзі пра штосьці беларускае думаюць. А што уже казаць пра нас, азлобленых зубастых эмігрантаў? Нам А сам вы- Бог казаў. Назовіце, калі ласка, вось топ-3 рэчы, якія помимо там апроч бульбы, якія павінен ну, не тое каб ведаць, а ну вось што можа вызначаць у чалавеке беларуса сапраўднага, вось топ-3 рэчы, что это такое? Вось можем нават так ведаеце, пайграцца крышачку. Вось вы мяне можете праэкзаменаваць, ці я сапраўдны беларус. Вось топ-3 рэчы. Костя, на ваш- топ-3 рэчы, якія вы любіце і ведаеце беларускага. Ну, акрамя Андрэя Хадановіча, Першае, конечно. Ну, зразумела. Караткевич. Ну, это абсалютны топ. Таксама мне вельмі падабаецца Кастусь Каліноўскі, прабачце. Ён мне як чалавек, як герой, ён мне падабаецца. Каліноўскі. І калі казаць пра тут мы не супадаем, я думаю, але я быў захоплены біяграфіяй Барыса Кіта. Это фантастика. Почему мы не супадаем? Ну, не, ну я захоплены біяграфіяй. Невідавочная такая гісторыя. Барыса Кіта, якраз чалавек як бы вот топ у сваёй, як Арына Сабаленко, толькі разумны яшчэ, да? Ну. І ён захаваў до конца сантымент, ён сустракаўся з беларусамі. Ён же прыязджаў, але не ён давалі прыязджаў з ўлады, ён хацеў любоўю. зрабіць бібліятэку там, ой, матка Яму боская. перашкаджалі, ён заўсёды гасцінна прымаў, калі беларускія пісьменнікі даязджалі да міжнародных кніжных кірмашоў, потым у госці да Кіта ездзілі, да ўзаемнай радасці і яго, і гасцёў. Так, а ваш топ-3? А я не бачыў Кіта, я так здалёк захапляюся яго Ну. дзейнасці і дасягненняў. Ваш топ-3. Ух, мне падабаецца беларускі як бы мелас, беларуская песня, беларускі не сапсаваны дажынкамі і калгасным узроўнем фолк, але ў далікатнай як бы апрацоўцы майстроў. Вот ад Уладзіміра Мулявіна да Івана Кірчука. Гэта для мяне Раз. топ. Беларуская літаратура, безумоўна, але я не магу пра яе асобна як бы, я таксама калі не гулец на гэтым поле, то дзесьці там запасны на лавачцы, які заўзее, махае рукамі, яна не аддзельная. Я сусветную люблю, я кожную літаратуру абажаю, але тое, што беларуская культура здзяйсняецца насуперак, ну, настолькі неспрыяльным для яе умовам, гэта як іншы герой у 18 стагоддзя, такі сабе Фігаро Бомарше, казаў: «Вы сабе далі працу толькі нарадзіцца, а я для кавалка хлеба, для элементарнага выжывання столькі энергіі, вынаходніцтва, вам бы хапіла сотняй Гішпаніяў кіраваць, а я толькі прабіваўся», да? Вот так беларуская літаратура не з pole position, у вельмі невыгадным стане маленькай мовы, адсутнасці перакладчыкаў. Я маўчу пра літаратурных агентаў. Называется, кароткі час не мочыць, не знішчае цябе рэжым, ты адразу высока падымаеш галаву і расквітаеш. Вось хто вашы я памятаю, што Я трэцяга, безумоўна, не сказаў, не зараз сказаў, будзе але- страшна сексісцкая штука. Беларускія жанчыны. А якія што ў іх такога мала асаблівага? мала таго, што яны найпрыгажэйшыя ў свеце, Пачынаецца. Калумбіец скажа, што калумбійскія, Пачынаецца, украінец скажа, што украінскія, паляк скажа, што польскі, Мне румынкі беларус падабаюцца. скажа, што беларускі, але ж яны яшчэ найразумнейшыя, найустойлівейшыя няма у псіхалагічнай Яны ж трымаюць удар там, дзе не дапрацоўваюць беларускія мужчыны. Вот беларускія мужчыны мяне заўсёды цікавілі як літаратурныя героі, а жанчынамі я просто захапляўся. Захапляўся, захапляюся і спадзяюся, крыху энергіі, сіл, гадоў хопіць і далей радавацца гэтаму феномену. Касмічнага маштаба феномен, по-моему. Жанчыны беларускія. Беларускія жанчыны наогул і беларускія, да і мужыкі, ў прынцыпе, маючы высокую такую планку, ведаюць, куды падцягвацца. Наконт літаратуры я хацеў вас запытаць, вось хто ваши, вы пакуль падумаеце, хто ваши топ-3, давайте ўсё ж таки, ну, давайте не будем, ці пісьменнік, ці паэт, усё можа быць. Топ-3 беларускіх ці пісьменніка, ці паэта. Я пакуль раскажу вам, як вы кажаце, што беларуская літаратура, яна ж разам з сусветнай, это адзіны працэс, то бок яна не выключная. І я вельмі люблю эту гісторыю згадваць. У студэнцтве такая была Татьяна Дасаева, она выкладала у нас беларускую літаратуру на журфаку. У сябры мне я яе не ведаю, міфічных памераў, як бы, маштабаў чалавек. Так вось, яна Яе баяліся. Я баяўся, тому што Рэальна. я не вельмі любіў беларускую літаратуру, всё такое. І яна мяне, ну, такой, яна ніколі не скрывала, не хавала, што яна, ну, типа, ну, хто, ну, что ты за блин, что ты за чалавек, як ты можаш увогуле існаваць тут? Але быў там другі ці які курс, і нешта ў мяне стрэльнула, я пачаў чытаць, халера. Ну, пачаў, само пачалося. Вось, нешта взяў. Я памятаю, што я взяў Кузьму Чорнага «Млечны шлях». І там Заўважце, яшчэ Міхалок не спяваў «Бацька млечны шлях», а вы ўжо чыталі. Я уже чытаў. І там быў такі эпізодик, дзе яны там бычка-то дзелілі. Ну, там. І да этого я прачытаў Вірджынію Вульф. Я уже нават не помню, якую кніжку. І я на экзамене спадарыні Дасаевай правёў параўнанне эпізодаў на чатырох старонках. Я кажу: «Глядзіце, як яны з часам гуляюць. Вульф, Вірджынія», я і цытаваў, і Кузьма Чорны. Спадарыня Дасаева прынагодна даведалася пра існаванне Вірджыніі Вулф. І ледзь не расплакалася, поставила мне мою девятку. Это было, ну, А каб не згадвалі Вірджынію, так десятку бы атрымалі. Все у вас гэтыя шутачкі. Топ-3, калі ласка. Ну, Кузьма Чорны уже мой. А насамрэч, не, ну, мы Я думаю, что давайте так, Караткевіча любіць кожны. І Быкова, калі не любіць, то шануе кожны. І нобелеўскую лаўрэатку нашу мусіць, хоць шмат хейтараў, але не тэма не сёння пра гэта, ведае і мусіць шанаваць кожны. Давайте самыя фантастычныя, геніяльныя, недаацэненыя пісьменнікі. Давайте. По-моему, і я нават сціплы неяк крышачку пасільна капал, каб вернуць у агульнае нейкае поле зацікаўленасці, зрабіць моднымі гэтыя імёны. Міхась Стральцоў, сучаснік і сябра Быкова, Караткевіча, Бураўкіна, але можа, таму, што абвостранае нейкае сумленне, можа, таму, што ідэальны эстэтычны камертон, можа, таму, што ў яго былі вельмі моцныя эстэтычныя, як бы, несупадзенні з сістэмай і часам. Ён неяк выпаў, ён ніколі не быў стадыённым кумірам, але ён быў пісьменнікам для пісьменнікаў, ён был інтэлектуалам для інтэлектуалу. І добра, што цяпер ёсць міжнародны фестываль ягонага імя, і ўжо маладыя паэты, паэткі і нават замежныя госці першае, што чуюць, імя Міхася Стральцова, патрона, як бы, гэтага ўсяго, а прынагодны і верш могуць перакласці на сваю мову і прынамсі даведацца, хто гэта такі. А ён менавіта паэт? А ён усё. Ён чалавек-аркестр, ён от як з кім яго параўнаць, з Бадлерам давайте параўнаю. Не абы хто, нобелеўскі лаўрэат Жан-Поль Сартр пра Бадлера казаў: «Нам, простым звыклым людзям, дастаткова глядзець на дым, на дом, на лес, а Бадлер глядзеў, як ён глядзіць на гэты дым, на гэты дом». Ён як бы піша пра тое, як ён піша, як бы кругавая такая аўтарэфлексія творцы. Стральцоў апавядае, як яму. Сняцца сны, як бы збоку, як бы з неба, як бы ён самога сябе ў тэлефоннай будцы дзесьці з іншага боку падглядае. Ён паэт, ён эсэіст і утваральнік нейкай такой высокай планкі эсэ. Ну і ён узорнік, ён узор найлепшых апавяданняў. Ён падарыў беларусам мем на дзесяцігоддзе «Сена на асфальце», да, вёска ў горадзе, гэта ён. Ён напісаў не проста апавяданне, эпітафію апавядання «Смаленне вепрука». Гэта не толькі пра вёску, восень і усе гэтыя цыклічна-календарныя штукі, гэта пра жыццё і смерць. Гэта разбітая аптымістычная утопія, гэта вёска, якая з'ехала з яе, а ў горад так і не прыехала. Засталася з алкаголем, з разбітым карытам, з купай недапалкаў Чаму у ён памёр? попельніцы. Чаму ён памёр у 50? Ну, чаму памёр, як 50 год, у 50. пісьменніка не так шмат шляхоў годнага сыходу. Калі не самагубства, то гэта і вечная савецкая форма унутранай эміграцыі, алкагалізм. Раман вельмі моцны з алкаголем, які дазваляў не трапляць на пленумы, не галасаваць, не выступаць у партыю. Но з іншага боку, хто толькі не гінуў. Караткевич загінуў на той самай Сыс. дарозе. Сыс. Анатоль Сыс каметай, метэорам ці як яго, згарэў у тым самым піке. Рыгор Барадулін саскочыў у сярэдзіне жыццёвага шляху, але ці напісаў найлепшыя вершы ў цвярозым падвязаным стане, не факт. Добрачка, Михай Стральцоў. Залічана. Далей. Максім Гарэцкі, сцёрты на паўстагоддзя з усеагульнай памяці. Мала таго, што расстраляны ў 38-м, да, дзесяцігоддзямі табу на згадку. Чалавек, які прыдумаў «Дзве душы». Беларуса, у якім іншы беларус, які спрачаецца, усход ці захад, інтэлектуалізм ці народ, блізкасць да глебы, праваслаўе ці каталіцызм і гэтак далей, гэтак далей. Купала мог напісаць пра гэты феномен забаўную трагікамедыю, наехаўшы на ўсіх тутэйшыя, да? З палякамі ты паляк, з рускімі ты рускі. Стральцоў паказаў гэта як эстэтычны феномен. А это ён? Гарэцкі? Гэта Гарэцкі, безумоўна. Хто ж яшчэ? Не, ну, тут рэжысёр наш не ўпэўнена сказаў, што ці. Безумоўна. Чалавек, які складаў першыя беларускія слоўнікі, чалавек, які напісаў першую салідную гісторыю беларускай літаратуры. Пасварыўся раз з Янкам Купалам і адпомсціў. Раздзел Якуб Колас паставіў перад раздзелам Янкі Купалы. Адзіная хіба у нас ёсць такая гісторыя беларускай літаратуры Але Максіма Гарэцкі, Гарэцкага. Гарэцкі ён жа не... Ой, господи, сведка Першай сусветнай вайны, адначасова з Рэмаркам напісаў тое, што свет добра ў заходняй версіі ведае, а наша на імперыялістычнай вайне задоўга да таго, як рэпартаж нон-фікшн зрабіўся модным жанрам, Максім Гарэцкі гэта адкрыў. Максім Гарэцкі, які выхаў Абрам нарадзіл Ісака, Ісак Якова. Максім Гарэцкі нарадзіў Алеся Адамовіча, а той ужо нобелеўскую лаўрэатку Светлану Алексіевіч. Два пакалення ад Гарэцкага да Нобеля. І першы нон-фікшн у свеце. Расстраляны У выніку. таксама. Але не ў ноч я Ці паглядзеў. слабое гэта суцішэнне? Не, ну, 38 год. У 38-м, так. Крышачку пазней. Так. Праз паўгоды там, у лютым. Ну і яшчэ одно імя назову. Так. Я яго абажаю, але абсалютна за іншыя рэчы. Максім Танк. Максім Ну, Танк як чаму ён беларускі недаацэнены, вы кажаце? Таму што сістэма цэніла іншага Танка. Тут Вальтэр бы пажартаваў: з такім багажом не даедзеш да нашчадкаў. Чалавек інстытут, універсітэт, чалавек ардэнаносец, чалавек старшыня прэзідыума Верхоўнага Савета і гэтак далей. Як ён сам калісьці напісаў: «Пісаць пачынаю ўсё горш я і горш, пора выбіраць акадэмікам». Некалькі год мінула, абралі, як у ваду глядзеў. Чалавек. Чалавек, дзеля якога перайменавалі вуліцу. Ну, сумныя беларускія жарты інтэлектуалу. Танк і Брыль, няма для нас вуліц у роднай сталіцы, будзе табе, Брылю, вуліца Брылеўская, а мне, танку, вуліца Танкавая, да, але Слухайте, але а чаму няма? дачакаўся. Максима ёсць, ёсць, усё Ну, ўжо вось, ёсць. Конечно, ёсць. Там знакаміты этот дом паміж, дзе карона на Кальварыйскай, вось это. Вось чалавек, вуліца які Танка. Давераснёўскі і пасля вераснёўскі, чалавек, які зведаў смак польскіх санацыйных турмаў, калі беларусам быць было некамфорт, калі за гэта трэба Пад было Пілсудскім, змагацца. І пазней, перад другой сусветнай, найгоршыя некалькі гадоў, калі Лукішкі перапоўненыя украінцамі, беларусамі, да? Бяроза Картузская, концлагер, набіты нацыянальна свядомымі нашымі продкамі. Танку не трэба было прытварацца, каб быць камуністам, да? У яго іншая абсалютна дарога, але з іншага боку это чалавек з запасной скарбонкай, з запасным акном у свет, і акно гэта польская мова і польская культура, дзе ў яго мільён сябручкоў. Ён сочыць, хоць не модна было до конца жыцця, а што там на іншым кантыненце. Чэслаў Мілаш, нобелеўскі лаўрэат, з якім ён сутыкаўся ў Вільні. А Максім Танк мог глыбока забароненыя на савецкай тэрыторыі кніжкі па-руску толькі ў спецхранах, а ён гэта ўсю класіку па-польску мог чытаць, атрымліваючы бандэролькі ад сяброў, скажем, з Варшавы. Таму і далягляд іншы, таму і лірыка Танка, верлібры 50-х, 60-х чытаюцца сёння як топ еўрапейскай паэзіі 21 стагоддзя. А паміж гэтым бясконцыя дрындушкі пра Леніна, пра партыю, якія ён на каленцы пісаў, каб адчапіліся. Ну, не рабіў ён з гэтага трагедыю. Ну, зразумела. Наце вам гэта. Зразумела, наце. Але паміж ім усё адно вы, дурні, не разбярэцеся, а нашчадкі разбяруцца, які танк спатрэбіцца. Цудоўна, цудоўна. Як Хадановіч нешта распавядае, дык хочацца ўжо так адкінуцца, выпіць вінчыка і слухаць. Так і не Слухаць. стрымлівайцеся. Няма віна. Да я і не люблю. Слухайце, што вы ж з гітарай да нас. А чаму не? Гітара моя. О. Як Андрэй яе толькі Спонсор пабачыў- вечарыны Костя Каверын. Да, як Андрэй толькі пабачыў эту гітару, сказаў, як можна было до такого стану давесці інструмент. Ну, я не карыстаўся, я Але нічога ваш калега спампаваў для мяне інтэрнэт-наладчык, цюнер. І ўсё нармальна. Мы селі, наладзілі, будзе зараз іграць, спадзяюся. Ну, цудоўна, цудоўна, маладзец, Ігор. Слухайце, што тут, калі я не памыляюся, Мікола Бугай з Нашай Нівы знайшоў у інтэрнэце песню, сімвал іранскіх пратэстаў, Шэрвіна Хаджыпура у перакладзе Андрэя Хадановіча. Ёсць такое? Не. Няма? Я Што? думаю, штучны інтэлект уже стварае, падкідвае. Але мне падабаецца А, дык і думка. так это есть. У гэтым упэўніваў Google Gemini. А насамрэч, піша наш Ніва, Хадановіч перакладаў, спяваў Муры, але штучная інтэлігенцыя нават прапанавала нібыта яго пераклад тэкст. Ага. Ну вось я першую строчку читаю, думаю, ё-маё, за Хаданович трэба А папрасіць давайте мы іранскую песню. падтрымаем якой-небудзь хорошай сусветнай песняй іранскія О! безнадзейныя Так ці на іначай. сёння, Так але ці іначай. тым ад гэтага не менш высакародныя і цудоўныя пратэсты. Прычым гэтым разам будуць не Муры, а песня, з якой выраслі Муры. Муры як бы кожны беларус ведае і падпяе, а я заспяваю каталонскую песню «L'Estaca», слуп, які трэба паваліць. Але чаму «L'Estaca»? Таму што двума літарамі ад слова «l'estat», дзяржава, рэжым адрозніваецца. Усе каталонцы ведалі дакладна, што трэба Франка паваліць. А можна было ў тыя часы ў 68 в морду атрымаць за каталонскую мову, сесці можна было. Усё тое, што сёння ў Беларусі за беларуску. Але дзе зараз Франка, стадыёны спачатку са свечкамі, а цяпер з запаленымі мабільнічкамі падпяваюць Луісу Льяку, дай бог яму здароўя, старэнькаму класіку. Давайте. А вы на беларускай, мабыць? Зразумела. Ну, конечно. Не, ну мало. Я ведаю одно, я ведаю само гэтае слово цудоўнае, з якога ўсё пачалося. Tomba, tomba, tomba. Пра муры, да, пра слуп. Упадзе, потым муры у Качмарскага рунаў, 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 а потым рухне, рухне, рухне. Наша. Боже, як палякі глядзяць, якімі бліскучымі вачыма на гэтыя рухні. У іх гэты дзеяслоў не зусім прыстойным словам адгукаецца. Яны разумеюць, што супадзенне, што выпадковасць, але мы атрымліваем бонусных слухачоў, як бы дадатковых. Цікава, гледачам Але стало вернемся да все ж таки. Чему я спяваю? Рухать — это в польском языке означает сексом заниматься. Ну так, это, ну, жорстко. Жорстко так, рухаться. Ох, асветнік вы наш, Не, ну, Константин. гледачам цікава, я думаю, і вось. А чаму спяваю? На гэтым жарты заканчваюцца. Муры Качмарскага, яны ж больш энергічныя. Там адразу пачынаюць брукаванку разбіраць, помнікі валіць, а вот так далёка натоўп зашоў, што ўжо і творца ў трэцім куплеце не патрэбны. А вось у каталонцаў бой безнадзейны, бясконцы. Слуп так глыбока пусціл карані ў сэрца краіны, што і струхлеў ён нібыта, а не валіцца. Але гэта не значыць, што кожны дзень не трэба вяртацца да гэтай за поспех безнадзейнай справы. А як Зміцер Бартосік з сям'ёй жаласна спявае гэтую песню. Дзед мне казаў на парозе, покуль чакалі святла, а ля слупа пры дарозе сумна жывёла раўла. Той слуп, як нашая доля, так прывязаны і мы. Звалім яго, каб ніколі болей не ведаць турмы. Давай наляжем дружна ўсе, ён не ўстаіць, яго трасе, ён хутка рухне, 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 бо струхлеў, прагніў, прасеў, хістай мацней, ганебны слуп, ён вораг волі ды святлу, ён хутка рухне, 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 і добро дасць рады злу. Вёсны мінаюць і зімы, рукі падерліся ў кроў, а слуп у сэрцы радзімы магутнейшы ад муроў. І я ведаю, ён прагнілы ды ўбіты глыбока ў душу. І я, губляючы сілы, у песні падмогі прашу. Давай наляжем дружна ўсе, ён не ўстаіць, яго трасе, ён хутка рухне, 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 бо струхлеў, прагніў, прасеў, хістае мацней, ганебны слуп, ён вораг волі ды святлу, ён хутка рухне, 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 і добро дасць рады злу. Дзед не спяе ўжо ніколі. Памыліўся. Дзед не спяе ўжо нічога, знеслі злыя вятры. У вырай майго старога, і я ўсё болей стары. Ды каб маладыя пачулі, стаю на парозе і пяю апошнюю песню дзядулі, як першую песню сваю. Давай наляжем дружна ўсе, ён не ўстаіць, яго ўжо трасе, ён хутка рухне, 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 бо струхлеў, прагніў, прасеў, хістае мацней, ганебны слуп, ён вораг волі ды святлу, ён хутка рухне, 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 і добро дасць рады злу. Ён хутка рухне, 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 і добро дасць рады злу. Цудоўна. Ведаеце, што больш за ўсё спадабалася ў гэтай песні нашым гледачам? Яго трасе. Яго, Яго трасе. Трасе. А яго трасе насамрэч. Трасе. Безумоўна. Так. Так хто ва ўсіх І трасянка тут ва ўсіх абсалютна ні сэнсах пры ні чым. пры чым, няма ніякага дачынення. Слухайце, каментары пішуць, калі мы ўжо разам заспяваем «Муры». У нас быў шанец, мы яго прасралі. Это я отказал, прабачце. Какой интересный гость. Неужели его во враги народа записали? А что здарылася, спадар Андрей? Можете растлумачыць нашим гледачам, что здарылася? І чаму і вас туды? Ну? Ну, нібыта ніводная кніжка не дапрацаваў, а яшчэ не прызнана экстрэмісцкімі матэрыяламі. Затое дапрацаваў YouTube, Telegram і бяскрыўдны фейсбучык. Слухайце, асцярожна, з добрыя беларусы, хто ў небяспецы з маім фейсбучыкам. 15 сутак, грашовы штраф, а можа быць і тое за неасцярожны лайк, шэр. Дзяржава неяк все-таки сочыць. У 20-м годзе недаацэнілі, а цяпер і яны паверылі, што культура — гэта зброя. Ага. Пачытваюць не толькі тиктокі, але і фейсбучыкі яшчэ. Слухайце, яшчэ адзін каментар такі. Добрый вечар. Паважаная рэдакцыя. Паставце, калі ласка, песню «Вожык патрыёт» у выкананні Андрэя Хадановича. Адкуль напісалі? Не Можа быць, ведаю. населены пункт, імя? Не, ну як, ну што вы? Мы ж таксама экстрэмісты. Дарагія слухачы, па вашых шматлікіх заяўках перадаем песню «Вожык патрыёт». Маленькі таксама, слухайце, песенька вясёлая, хуліганская, дзіцячая, што дарослыя ў ёй знаходзяць? А у вечнасці не толькі Джон Леннон, абакрадзены намі, але і Серж Мінскевич, бліскучы наш паэт, бард, перакладчык Міцкевіча, амаль аднафамільца свайго, з якім мы гэта выпільвалі і выносілі са сметніцы сусветнай культуры. Падпявайце, шаноўныя калегі. Не працуюць санвузлы, не нясуць дзяцей буслы, не шанцуе па жыцці, у паход пора ісці. А бел чырвона-белы вожык, бусел патрыёт, бусел патрыёт, бусел патрыёт, разам з намі крочыць у паход, крочыць у паход, крочыць у паход. Нават вожык на грыбы не раскатвае губы. Ён выходзіць на прасцяг, несучы на голках сцяг. А бел чырвона-белы вожык патрыёт, вожык патрыёт, вожык патрыёт, разам з намі крочыць у паход, крочыць у паход, крочыць у паход. Хай за намі папаўзе лепшы трактар МТЗ, ён у поле тыр-тыр-тыр. Мы за дружбу, мы за мир. Бел чырвона-белы трактор патрыёт, трактор патрыёт, трактор патрыёт, разам з намі крочыць у паход, крочыць у паход, крочыць у паход. Годзе жыць на мудрых ве, зажывем, як свет жыве. Жыве, жыве. Трэба пні нам карчаваць. Тут нечакана неправільнае слово граматычна. Каб усіх прахарчаваць. А далей светлый человек придумал мне ход с аранжировкой. Вау, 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 вау. Don't worry. Ва-ба-ба-ба-ба-ба-бам. Be happy. Ва-ба-ба-ба-бам. Ва-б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 а. Вам. Ба-бам-бам-бам-бам-бам-ба-ба-ба-бам. Don't worry. Ва-ба-ба-ба-ба-бам. Be happy. Ва-ба-ба-ба. Бел чырвона-белы бусел патрыёт, вожык патрыёт. Трактар патрыёт разам з намі крочыць у паход, крочыць у паход, крочыць у паход. Бел чырвона-белы бусел патрыёт, вожык патрыёт, трактар патрыёт разам з намі крочыць у паход, крочыць у паход. Ба-ба-ба-бам, ба-ба-ба-бам, бам-бам-бам-бам. Цудоўна, слухай. Казаў, кажуць, старэнькі Максім Горкі: «Нічога я ўжо не напішу так суладна і гарманічна, як «Старуху Изергиль». Не, гэта цудоўна насамрэч. І вось пра гэты трактар, конечно, мы сёння я паказваў жарты Да, мы каманды. класіка обокрали. Трактор в поле дыр-дыр-дыр. Так, я показывал жарты команды про трактор, команды КВН, этот, как он, Фулл Хаус, Доктор Хаус, КВНовская. Вось там не смешно и не тепло. Ведаеце, гумар. У іх трактор неправильный. Неправильный. Гумар же это ж не про поржать, гэта ж не про тое, каб было смешна так, что уже гумар гэта калі душы теплее становится. И нам вот написали ў каментарах, что кто-то тут, як же душа, як же душэўна А пишут. часам яшчэ ты крышачку спінку разгінаеш, выпростваешся і праз гэта на 2 сантыметры вока вышэйшае і далягляд пашыраецца. Не шкада 15 суток за такі спеў, піша тата. Ну, осторожненько давайте. Класік казаў: «Кідайце стрэлы, не паказваючы рукі». Ага. Прывітанне з Каліфорніі, Хаданович сапраўдны беларускі інтэлігент. Я, ведаеце, да, я тут пагаджуся і скажу, што я вельмі зайздрошчу вам, Андрей. Слухайте, а няхай у Каліфорнію паляціць песенька, Так. Набітая бітма беларускімі цытатамі. Я разумею, што ў гурта Eagles Каліфорнія зусім не тая Каліфорнія, альбо як украінскі, да, перасмешнік спяваў: «Навіщо мені ця Каліфорнія, коли формія, коли формія». Вы у нас уже спявалі гэта і І няхай. І яшчэ раз трэба гэта зрабіць, таму што трэба это цудоўная рэч. Трэба замацаваць уражанне. Зараз. Дзе мой край, там, дзе песню Белавежа пяе, Сонца ў нашым ваконцы распускае косы свае. Ён за пушчай, за лесам, за балотам з дрыгвой, паміж Польшчаю і Расеяй, Украінаю і Літвой. Мой родны кут, як ты мне мілы, песня салаўя, подых ручая, рэха ў гаях. Забыць цябе не маю сілы. Беларусь моя, Беларусь моя, Беларусь моя. Кукавала зязюля, пах у лесе чабор. Вышла пінская шляхта на прастор, на шырокі прастор. Хто смяецца апошнім, пан сахі касы. Сабралася бедна басота залатыя ткаць паясы. Ці смачна, дядзечка, прызнайся, чуць віры свае, чуць віры свае, чуць віры свае. Паскудства, браты, не пытайся, дзе басота п'е, дзе басота п'е, дзе басота п'е. Толькі ў сэрцы пачую за краіну я жах. Успомню вострую браму святую і ваякаў на грозных конях. Чорны замак альшанскі сустракае гасцей. Каб любіць Беларусь сваю, трэба дома бываць часцей. Паэт сказаў: п'ем за айчыну, за пахучы бэз, за дрымучы лес, за ўсходні крэс. О, Беларусь моя! Моя шипшина. Such a lovely place, such a lovely place, such a lovely place. Мой родны кут, як ты мне мілы. Песня салаўя, подых ручая, рэха ў гаях. Забыць цябе не маю сілы. Беларусь моя, Беларусь моя, Беларусь моя. Дзякуй вялікі. Не вельмі мне все это падабаецца, конечно. Не вельмі. Сядзім як белая эміграцыя. Бел-чырвона. Бел-чырвона-белая. Сядзім толькі плачам, плачам, Ну, чаму нашы? потому что згубілі і ўсё, і ніколі ўжо. Так цяжка ўсё. Я б не казал про ніколі уже. Не тое, каб я люблю выраз, можам паўтарыць, да? Ясна, што не люблю, і кантэксты ў яго безнадзейныя, але мы яшчэ ніводнага разу, калі абрыналіся муры, свет за 5 хвілін да гэтага не прадбачаў гэтага. Гэта так потым канспіролагі кажуць пра пентагонаўскія аперацыі, яшчэ пра штосьці. Трэба штурхаць і разгойдваць слуп ці мур, бо ён стары, бо яго ўжо трасе, а там разбярэмся. А вось потым у нас пачнуцца сапраўды дарослыя праблемы, уже не дзіцячыя. Якую Беларусь будаваць, бо колькі беларусаў, столькі і думак. Плюс одна. Это так. Плюс одна. Один партызан, двое партызанскі отряд, трое партызанскі отряд со здраднікам. Здраднікам, так. Я сяджу, усміхаюся і плачу. Далі Бог, як дурень. Ну, Кузя, я вось таксама лаўлю гэтую эмоцыю. І я не ведаю, як мне быць, таму што я ўсё ж такі выконваю ролю вядоўцы. Это... Давайте я вернуся у сваю менш, як бы гэта сказаць, хоббіцкую, ад слова хобби, нішу. Ясна, што я такі сумнеўны бард, хутчэй літаратар і перакладчык, які тэксты хуліганскія ці пераклады сур'ёзныя выконвае. У ідэале кожную б гэтую песню мусіў выконваць, як часам складаецца, навагоднюю паштоўку, а не хітрык Ground Control з Мейджором Томом, Петро Клюеў з Лерай Іскевіч і гэтак далей. Краіну мрій, краіну мрой па-беларуску, Олег Скрыпка. Ну, але у адсутнасць іх цярпіце мяне. Але, можа быць, я чытану што-небудзь у прямой сваёй іпастасі. Як найбардзей. А давайте. Конечно. И мы ж у такі час, калі не тое, каб абрыдла гэтае ўсё, але мы выходзім з навагодняга святкавання з новай, з нованароджанай да вечнага жыцця печонкай, з абяцаннямі, якія мала чаго каштуюць, не піць, рабіць гэты год іншым, інакшым і гэтак далей. Таму, можа быць, я нават пару-тройку тэкстаў, звязаную навагодняй тэматыкай, і пачну з самага несур'ёзнага, а потым прыпечатаю чымсьці свеженькім і сумненькім, які год такія навагоднія песні. Гадзіцца, творы. Да пытання канфесійнай прыналежнасці Бога, такі сабе паўверш, паўстэндап. 25 снежня хутчэй католік, але не толькі. 7 студзеня хутчэй праваслаўны, але не ва ўсіх. У ноч з 31 снежня на 1 студзеня з кожнай гадзінай пераводзіцца з усходу на захад. 13 ўсё яшчэ на стыле, але стары. 14 лютага ёсць любоўю. 8 сакавіка роўнасцю, сястрынствам і трошачкі мімозай. Польскі бог стварыў свет за 6 дзён, а ў сёмы дзень не працуе, акрамя гандлёвай нядзелі раз на месяц. Ці мае габрэйскі гандлёвую суботу? А чаму, вы пытаеце? Літоўскі бог у нядзелю да 3. Шведскі пратэстанцкі да 10. У індыйскага бога ўсяго многа. У аргентынцаў рука бога. Бог дэмакратаў — Капітан Амерыка. У рэспубліканцаў — Буш айцец, Буш сын і святы Твітар. Бог французаў — Дюма. У немцаў — Ніцше. У Ніцше няма. На Беларусі жыве. Жыве вечна. Бог у славянаў — Перун. І ў балтаў — Перун. У старажытных грэкаў — стары Перун. У скандынаваў — молат, у акадцаў — серп. У Веры Мухінай — паверы яе. Бог універсітэцкіх інтэлектуалаў не існуе. Ад сесіі да сесіі. Бог адзіны, кажа, нарэшце адзіны Бог. Людзі згодны і так, але якое канфесіі? Ух ты! Такое. Тут нет, это цудоўна. Так, дзякуй. Давайте яшчэ одну. Я нават не магу, ведаеце, вось нешта з тобой такое адбываецца. Я уже рассказываў нашым гледачам, калі мы першы раз я з вами сустрэўся. Вы мяне навагоднім кошыкам тады назвалі. Не. Я дагэтуль памятаю. Не. Хаданович — навагодні кошык. Не может такого. Калядны кошык. Не может такого. І ўсё ў ім ёсць. Не, я маю на увазе сустрэчу, калі я быў студэнтам яшчэ. Это А, было тады. пачатку 2000-х, так, і я першы раз вас я кажу, я не магу Калі нават мы на суботніку одно бервяно з вами насілі. Нічога не насілі, вы выступалі перад студэнтамі на Маркса ў філфаке, філасофскім факультэце. І я не магу нават апісаць словамі гэты стан свой, не магу. Нешта такое робіцца, але нешта такое добрае, як у Бітова ёсць, ну, дарэчы, Андрей Бітаў, мой любимый расійскі пісьменнік, Мы з ім адзін вечар пілі сербскую ракію у адным Это мы з вами горадзе пасля эфіру, нікому не цікава будзе тут это. Чаму? Дарэчы, Бітаў казаў, мяне безбожна абылгал Даўлатаў. Апрапо глыбока закэнцэленай у тым ліку мной рускай літаратуры, а тут згадалася. Не біў я морду Андрэю Вознесенскаму. Я Ніколі ведаю не эту біў. историю, так. Так вось у яго там ёсць что-то счастливое разворачивалось внутри, что можно назвать как угодно, а можно назвать счастьем. Вот, вось, калі я слухаю ваши вершы, ваши песни, нешта такое разворачивается внутри, что можно назвать як заўгодна, а можно назвать счастьем. Дзякуй вялікі. У Калі мяне, ласка. Пару зусім карацелечак, хай гэта будзе хуліганскім прызнаннем у любові да Максіма Багдановіча. Вы будете пазнаваць тэксты, якія я крышачку дэфарміраваў, але яны ад гэтага яны зрабіліся горшымі, безумоўна, але можа быць, не менш душэўнымі. Помніце, калісь глядзеў на сонца я, мне сонца аслепіла вочы. Я па сваім розуме і таленце напісаў трыялет, які змог. Калісь глядзеў на сонца я, мне сонца апаліла нос. Больш не палохае прагноз. Калісь глядзеў на сонца я, хай заўтра выпадзе ўтрая, а потым восень і мароз. Калісь глядзеў на сонца я, мне сонца апаліла нос. І яшчэ адзін тэкст. Мы ведаем гэтае несмяротнае. Помните, «Я хацеў бы спаткацца з вами на вуліцы». Верш без рыфмы, адзін з першых верлібраў, знак якасці і даросласці беларускай культуры. А потым у нас рэгулярна здараліся срачы дабро ці зло верлібр. Ёсць як бы пераважна старэйшыя калегі, якія патрабуюць: не умееш рыфмаваць — не паэт. Больш за ты, нават калі умееш, але не хочаш, таксама не паэт. Калі можа, але не хоча, гэта ж нават не імпатэнт, гэта сволач, да, з анекдота. За это недалюблюць. А я сабе уявіў, вот верлібр Багдановіча ляціць пасля катастрофы, плыве ў бутэльцы, помните, як у Жюля Верна, вода прабіваецца пад корак, размывае асобныя літары, як у «Дзецях капітана Гранта», а даплывае, што даплывае. А можна я зараз пазнаёмлю Дайте дачытаю, Так, потым спытаю. з вершам. А, ясно, давайте. Ну, каб быў такі падмурак. Константин Каверин чытае несмяротную класіку. Я хацеў бы спаткацца з вами на вуліцы. Я не ведаю, ці, як это правильно чытаецца, таму буду, як я чую. А ніхто не адчуваю. ведае. Ніхто не ведае. Інструкцыі не Я хацеў пакінуў. бы спаткацца з вами на вуліцы у ціхую сінюю ноч і сказаць: бачыце гэтыя буйныя зоркі, ясныя зоркі Геркулеса? Да іх ляціць нашае сонца і нясецца за сонцам зямля. Хто мы такія? Толькі падарожныя, папутнікі сярод нябес. Нашто ж на зямлі сваркі і звадкі, боль і горыч, калі ўсе мы разам ляцім да зор? А калі паглядзець на дату напісання, гэта пісалася падчас першай сусветнай вайны. 15-й год. Брат пайшоў на брата, чалавек на чалавека, а Багдановіч нагадвае з касмічнай як бы Ніхто так космас не выкарыстоўваў на карысць кахання і любові. Каханкі ў разлуцы. Ну, паглядзіце на зорку Венеру, і два кацеты дадуць гіпатэнузу, да, якой не хапае. Позіркі зліюцца, і чалавек сустрэнецца. Спадар Федута з жонкай прызнаваліся, дайшла да мяне гэтыя гісторыі, да слёз давяла, так на адлегласці сустракаліся, дамовіўшыся Праз ў зорачку. пэўны момант чытаць адну і тую ж кніжку на адной і той жа старонцы, амаль як у сербскага пісьменніка кніга з месцам для спатканню. Вось жа. А цяпер катастрофа, і верш крышачку змяніўся. І верлібр лёгкім рухам, да, ператвараецца ў элегантныя шорты. Урыўкі рыфмаванай паэзіі, выпадкова ацалелыя ў бутэльцы пасля касмічнага караблекрушэння. Я хацеў бы спаткацца з вамі на ву у ціхую сінюю но і сказаць: бачыце гэтыя бу, ясныя зо, да іх ляціць нашае со і нясецца за сонцам зя. Хто мы такія? Толькі падарожныя, папутнікі ся. Нашто ж на зямлі сваркі і звадкі, боль і гор, калі усе мы разам ляцім да зор? Адсмяяліся, адхуліганілі, а сур'ёзная выснова: часам верлібру без рыфмы лепш застацца верлібрам без рыфмы. І гэта будзе вялікая сусветная паэзія. Давайте свежы Давайте, навагодні верш прачытаю. Давайте, конечно. Такой, які мы, здаецца, заслужылі. Другі год во Вроцлаве жыву на вуліцы Вензеннай. Гаспадыня кватэры смяялася разам са мной, як бы сумныя жарты. Лепш у Польшчы на вуліцы Вензеннай, чым у Беларусі на Беларусі в Вензе. Гэта значыць за кратамі ў лукашэнкаўскай турме. Więzienie это Лепш по-польску. на вуліцы Турэмнай. Урэшце рэшт напісаўся верш, які называецца «Новы год на вуліцы Турэмнай». Год вельмі складаны. Шмат блізкіх згублена, шмат як бы сэрца надрывалася слезамі, адчаем. Але былі і людзі, якія вот былі дзесяткі людзей, якія упершыню пасля доўгага перапынку сустрэлі святы з блізкімі, з роднымі, з сям'ёй. Пра гэта я паспрабаваў напісаць. Пад Новы год на Турэмнай чакаюць дзеці і мама. На вуліцы непрыемна, з настроем гэтак жа сама. Ніхто не прагульваў школы. Усе прынеслі дзясяткі. Але святога Міколы ізноў няма на калядкі. Дачка ляцела дадому, сын з раніцы пераймаўся, лісты пісалі святому, але адказу няма ўсё. Так хочацца дзіваў наўкола і танцаў на карнавале. Вось толькі прапаў Мікола. Хтось кажа, арыштавалі. Не мае рэчаў патрэбных, дзяцей не бачыць на святы. На вокнах узораў срэбных нямашака, толькі краты. Чакаюць. Не прыязджае. Не вабіць калядны рынак. І толькі радасць чужая навокал чужых ялінак. А памятаеш, было у срэбных узорах шкло, і дзед прыйшоў барадаты, крыху падобны да таты. Я вершык па-беларуску чытаў з настроем шчаслівым, а мама смажыла гуску з бульбай і чарнаслівам. А я спявала калядкі і меў з прэзентамі мех Мікола, падобны да таткі. І з неба сыпаўся снег. А мама, калі ялінкі, зірні, дачушка, сынок, глядзі, за акном снежынкі. Чакайце, чую званок. Разлука была недарэмнай, і стрэча не будзе марнай. У Новы год на Турэмнай смяяліся дзеці з мамай. Бездомныя беларусы кватэру адчулі домам. Мікола усміхаўся у вусы аб нечым ім невядомым. А ідзіце вы, спадар Андрей. Не хвалюйцеся. Не, ну як то? Я ж павінен нешта гаварыць зараз. Дачакаемся, безумоўна. Дзінае наш класік, любы, якога я вельмі шаную, Валентин Акудович, дай яму здароўя, ўсе сілы касмічныя, якія даюць чалавеку здароўе, калісьці казаў, што свабоду немагчыма заваяваць. Ланцелот ператвараецца з непазбежнасцю ў чарговага цмока. Рэвалюцыянеры робяцца дыктатарамі. Свабоду можна толькі дачакацца, але не блытаючы чакання з лайдацтвам, з пасіўнай абыякавасцю, да, з злаўленнем халявы, хай суседзі змагаюцца, а мы дачакаемся. Кожны дзень хаця б штосьці, хаця б драбнічачку, хаця б унутры сябе, множачы прастору для сустрэчы з гэтаю свабодай. Прывітанне спадару Валенціне. Давайте паспяваем. Ну да, ўжо як вы ўзялі гэты эфір, так то і вядзіце. З вашай гітары. Слухайте, а можа быць, «Бела Чао»? Ведаеце, я так люблю. Я не спяваю, я ж занадта аматар, каб спяваць чужыя, зусім чужыя песні. Я яе не перакладаў, не рабіў Ну, то нейкіх кавераў. Я з прыемнасцю слухаю, як па-італьянску, як Зміцер Вайцюшкевіч яе спявае цудоўна, як іншыя. Але зараз будзе так, будзе прывітанне. Слухайте, давайте я так на глыбокім дылетанцкім касмічным караблі, бляшанцы такой касмічнай, палятаем з Дэвідам Боуі. Каму не спадабаецца, хуценька падгрузіце YouTube і прафесійна з даху вэлкома Пятром Лерачкай з Лерачкай паслухаеце. А я ганаруся, што пальчыкамі перакладчыка на замову каманды «Кінаконг» для фільма «Таемнае жыццё Уолтера Міці» гэты тэкст пераклаў. І першы радочак, ну вот не даваўся, не даваўся, а потым пачаў, а там же дыялог Ground control to Ground Major Tom. Control і касманаўта. Ясна, што я не, моя ангельская не дазваляе там падслухваць, як амерыканцы размаўлялі, але некананічныя тэкст размовы Каралёва з Гагарыным я падслухаў. І вот за секунд 30 да славутага «Поехали» была рэпліка. Зараз згадаю. Ну. Ключ на старт. Помните анекдот? Прибор 500. Что Что 500? 500? А что А что прибор? Ну. Я не врубился, что такое. Я дагэтуль не ведаю, что такое ключ на старт, але пераклад пайшоў. Пайшоў. Ну так давайте. Я земля, як чуеш, Том. Я земля, майор, прием. Протеин прими и надевай шалом. Я земля, майор, прием. 10, 9, 8. Ключ на старт, пайшоў адлік. 7, 6, 5. Вось і ўсё, ратуй, Господь, твой рухавік. 4, 3, 2, 1. Я земля, ты ў космосе, майор, высоко над людьми. Что ты носишь, хоча ведаць кожны СМИ. Час герою выйсці з капсулы, прыём. Я майор, як чуеце, земля. Сыходжу з карабля у дзівосны свет і дзівіць кожны рух. І так блізка зоры, аж займае дух, бо файна кружу ў сваёй бляшанцы. Всё ярчэй зямля, сіняя ўначы, і нічым не памагчы. Ды на вышыні ў 100 000 міль на сэрцы поўны штыль. Дзе мой дом, вядома толькі караблю. Перадайце жонцы, як я яе люблю. Я зямля, майор, прыём, на пульце сбой, сігнал памёр, ты на сувязі, майор, ты на сувязі, майор, ты на сувязі, майор, ты на сумна бляшанцы, а не шанца. Всё далей зямля, сіняя ўначы, і нічым не памагчы. Цудоўна. Калі ўсе мы разам ляцім, і спадзяюся, все там будзем. Этика. Ага. А что у вас вось гэты момант, дзе ён там, что вы там пальцамі грукалі? Там ж, А там шмат складаных акордаў, недаступных. Я неяк нават зараз я ж не. Як можна было давесці інструмент таго стану? Не карыстаўся 3 гады, не тры, два. О, зараз вы будете спяваць. Не, всё. Чакай. Ага. Чакай, пачакай, я зараз прыпомню. Скажите что-нибудь яшчэ там людзям. Я зараз. Зарплату я все равно атрымаю сам. Добра. Ну, а вы рассказывайте, рассказывайте. Кіньце пытанне. Я вось думаў, калі вы спявалі, это Боуи, да, это был Eagles, да, это была Yellow, Битлы, а як У мяне вось вельмі фрагментарная музычная адукацыя. Ну так, такая эклектычная, месцамі Ну, не, ну чаму эпілептычная. эклектычная? Ўсё, вы ведаеце, Але ўсе песні як бы паасобку, кожная паасобку цудоўная. Цудоўна. Мне здаецца. Eagles, дарэчы, самая прадаваемая каманда ў Злучаных Штатах. Вы ведаеце это? Eagles. Не, Eagles, я там гэтага платынавых не альбомаў. Я не, Я раз глядзеў канцэрт і чэсна чакаў апошняга шэдэўра. Для мяне гурт застаўся гуртом адной песні, але якой яна Вы ведаеце, важыць як десяткі іншых. Паспрабуйце, таму мне сябра падарыў плытку, ну, Eagles. Ён таксама вельмі любіць эту песню, але я цудоўнейшая каманда. Я вось для сябе адкрыў насамрэч. Чакайце, я зараз это сам. А першы я хацеў запытаць, хто быў першы вось пра муры, хто ўсё ж таки? Луіс Льяк, Льяк? Льяк ці Льяк ці Ляк, по-рознаму Гэта яго каталонскі такі. транскрыбуюць, так, 68 год. Ну там такі пераход, я думаю, вы яго зробіце, а вы не можете зрабіць. Ну вось. Ну, я не та самае. Не намереваўся. Не. Не прэтэндаваў. Добра, калі запросіце праз год, здыму гэтых некалькі Слухайте, акордаў. Тут, да, тут нічога складанага насамрэч. Тут пытаюць людзі, зараз я сфармулюю. Дзе вы, што вы, творчыя сустрэчы, Як прыйсці, паглядзець, пасядзець, паплакаць, пасмяяцца? Так. Куды, калі, Людзі дзе? добрай волі, ўсё кідайце, едьце ў Гданьск, ёсць такі цудоўны прыморскі горад. А калі вы яшчэ наўпоблізь, дзе-небудзь у Сопаце ці ў Гдыні ці ў Вейхерове, прыязджайце, прыходзьце. Буду 2 дні гастраляваць запар, 22 і 23. Спачатку у цудоўнай інтэрнацыянальнай кампаніі с кубінскай паэткай і кубінскім паэтам. Ого. Будзем прэзентаваць анталогію паэзіі на выгнанне. Усіх нас пераклалі на польскую, і ўсе мы пачытаем па-свойму і пераклады. А нас цудоўная польская перакладчыца Юстына Чхоўска замадыруе ў вечнасць проста. Ну, даеду да Гданьску, а там же класная беларуская супольнасць, то ўжо на ўздагон 23 зраблю такі сабе не кватэрнік, бібліятэчнік на Мар'яцкай вуліцы, ёсць класная. Якая? Мар'я? На Мар'яцкай, на Мар'яцкай послышался вуліцы, побач, Вар'яцкая. Побач, ну, да, вуліца Вензенна, вуліца Вар'яцкая. Вар'яцкая. А Мар'яцкая яна таму, што, ну, Святой Марыі кафедральны храм, і побач самая такая насычаная, уся ў бурштыне, уся у музеях, галерэях, крамах, а пасярод у класным будыначку бібліятэка, прысвечаная Гданьску і гданьскай тэме. І вот яны ўжо пару гадоў, з таго моманту, як у Гданьску стала ўручацца прэмія Гедройця, мясцовыя палякі натхніліся і вырашылі: «А давайте мы зробім беларускую палічку у гэтай бібліятэцы». І она існуе, папаўняецца новымі беларускімі тэкстамі. Вось там буду 23 выступаць. Так, а як набыць квіточак ці як, дзе это всё? Уваход абсалютна вольны. Набыць квіточак, зайсці на аплікацыю Калео і набыць квіточак, скажем, з Беласток Гданьск, лічыце гэта квіточкам на платны Зразумела. канцэрт. То бок, ну, але Хто блізка, тым бесплатна. Яшчэ раз, я зараз пагляджу, что там, ці далі мы якую спасылку, бо людзі услышали: ага, Хаданович у Гданьску, ну дык і што? Я вось загугліў зараз, нічого няма. Ну што, купацца будзе у прорубі. Ну, зразумела. У калодцы. Хаданович у Гданьску, калі, ну, то бок 22 І 23. Студзеня і 23 студзеня, зразумела. Як, дзе, куды ісці? Вы сказалі вуліцу, прыгадалі, але каб трэба, каб А вось. пагугліце і дадайце спасылачку. Андрей Хаданович. Не, нема. Кантрабанда свабоды. Кантрабанда надзеі. А была нейкая кантрабанда свабоды? Ну, я кантрабандыст шырокага профіля. Але і тое, і другое якасныя прадукты, куды-небудзь з Ракава ў Менск перанесці, да, праз бальшавіцкую мяжу, як наш продак, любімы беларускі пісьменнік польскамоўны сённяшняга прэзідэнта, да, Польшчы Сергіюш Пісецкі ці Сергей Пісецкі. Сапраўды, так? Конечно. А, ён Светлана Георгиевна ему днямі беларускія пераклады «Каханка вялікай медведзіцы» і нашай менскай трылогіі падарыла. Будзе яшчэ разумнейшым. Кірыліцу, можа быць, засвоіць. Навошта ім это? Ну, давайте, что яшчэ вы нам? То бок так, Гданьск, зразумела, а яшчэ там дзесьці там Вроцлав, што, Варшава, дзе, калі яшчэ? Ну, я спадзяюся, што хутка вярнуся да сваёй практыкі штомесячных публічных лекцый пра літаратуру ў Доме літаратуры ва Вроцлаве. Але гэта з трансляцыямі, гэта можна бесплатна далучацца будзе О. і слухаць. А во, ёсць, ёсць спасылачка, калі ласка, загляніце, зазірніце О. ў чацік. А хто Зараз не дадзім. слухаў гэтага летась, можа, 6 штук такіх лекцый паглядзець пра Караткевіча, пра Быкова, пра Алексіевіч, пра Еву Вежнавец, нашу звышновую зорку літаратуры. Якая класная імпрэза учора была ў Імагуру ў Варшаве. Бітма набітая прастора, больш чым сотня беларусаў прыйшла слух. Яблыку не было дзе ўпасці. Кожнае слово падало ў вушы смехам, воплескамі, авацыямі. Вот новая нейкая любоў і крэдыт даверу пісьменніцы, якой ёсць што сказаць, і людзям, якія хочуць слухаць і чытаць. Мы па-ранейшаму цікавімся культурай, мы адзінае, што трэба заваяваць, канешне, любоў і давер у Евы Вежнавец, яна і тое, і другое ёсць. Цудоўна. Пара спяваць. Напрыклад, пра алкаголь. Ой! Давайте пра алкаголь. Такая цудоўная урэшце. тэма. І зноў, ведаеце, зараз запушчу, як это сказаць, эстафету культуры з культуры ў культуру, з мову ў мову. Я гэтую песню ўпершыню пачуў як піяк па-польску, і гэта спяваў Качмарскі, знаёмы нам уже класік беларускі, да. Але песня таксама кантрабандная, бо яе па-французску раней заспяваў Жак Брэль, франкамоўны бельгіец, ivrogne, той самы п'янюга, піяк. Цудоўна. І вот мелодыя будзе арыгінальная, бельгійская, а тэкст, вот рэдкі выпадак, тэкст перакладаў адначасова з дзвюх моваў, з французскай, з польскай, дзесьці сярэдзіна выйшла, але крышачку больш польскай. В амстердамскім порце? Не? Там будзе слова «налі яшчэ адну, а потым паўтары». Так вось, паўтары — гэта дзеяслоў. Паўтары, налі яшчэ раз, а не паўтары шклянкі. Налі яшчэ адну, а потым паўтары, а што слезу змахну, да сэрца не бяры. Усё добра, мой стары, так добра, што ў труну. Налі яшчэ адну, налі яшчэ адну, налі яшчэ адну, налі яшчэ адну. Мы вып'ем за цябе зялёнага віна, бо хлусіш мне ў журбе, што вернецца яна, і я праўду ад маны адрозніць не змагу. Глыток, і я п'яны, забуду пра тугу. Глыток, і я п'яны, забуду пра тугу. А потым вып'ем за неверную адну, і хай цячэ сляза, бо шчасця не верну, бо атруціла сны, бо жыць мне не дае. Глыток, і я п'яны, забуду пра яе. Глыток, і я п'яны, забуду пра яе. Мы вып'ем па адной за шчасце на зямлі, каб танчылі са мной сяброўкі і пілі. Неважна, што яны даводзяць нас да слёз. Глыток, і я п'яны, забуду пра іх лёс. Глыток, і я п'яны, забуду пра іх лёс. Цяпер давай за тых, хто з намі ў гэты час, а потым дасць пад дых і прэч прагоніць нас, асудзіць без віны і не згадае больш. Глыток, і я п'яны, забуду гэты боль. Глыток, і я п'яны, забуду гэты боль. Дык будзем піць, пакуль адчынена ўначы, каб рухнуць нібы куль ды боль перамагчы, каб у вушах званы няспраўджаных надзей. Глыток, і я п'яны, і зноў люблю людзей. Глыток, і я дурны, і зноў люблю людзей. Налі яшчэ адну, а потым паўтары, а што слезу змахну, да сэрца не бяры. Так добра, мой стары, што я яшчэ глыну. Налі яшчэ адну, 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 налі. Абарваным дзеясловам загаднага ладу закончым гэтую песню. Это уникальная песня, потому что после ее прослухивания становишься крышачку пьян. Ну так, крышачку. А крышачку, але трэба, значыць, добавить. Давайте вот что. И добавим мы ирландскую Каб нотку. Толькі было мы ўжо будзем разыходзіцца хутка, і напрыканцы каб толькі не было сумна, дамовіліся? Дамовіліся. Ну, это добра. А это будзе на порядок веселейшая песня. Не будзем згадваць, у якой вечнасці аўтар, згадаема затое здаровага, бадзёрага Алеся Дзенісава, яго гарадзенскіх пабрацімаў дзецюкоў, якія замовілі мне гэты кавер The Pogues. «Stream of Whiskey» называется арыгінал, а як я яго апашліў, зараз пабачым. У арыгінале дзейнічае ірландскі, рэальны ірландскі палітык, гуляка, алкаголік Бен, якога я замяніў літаратурным персанажам беларускім. Дзякуй Караткевічу, які гэтага персанажа прыдумаў. Песня пра Гервасія Выліваху, а якім зробіцца рэфрэн, вы пачуеце неўзабаве. Беларускі інтэрнэт, давайте з ідыятычнымі інтанацыямі, як у мяне рэфрэн. Ла-ла-ла, ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла, ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла, ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла, ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Я сніў дзівосны сон, Геравасій Выліваха у шахматы гуляў кілішкамі ў шынку. Герой, як жыць далей? А ён мне кажа: «Бляха, гарэлку дапілі, давай па каньяку». І я крочу у шынок, дзе наліюць днём і ноччу. І я крочу, будзе скоч, не соскочу, соскочу, будзе скоч, не соскочу, соскочу. Я роспач піў ладдзёй, гуляў са смерцю ў покер, напіўся ў ВКЛ, прачнуўся ў РБ, ды меў надзейны тыл. Мой сябра Джонні Уокер з-пад куляў і з шынка выносіў на сабе. І я крочу у шынок, дзе налеюць днём і ноччу. І я крочу, будзе скоч, не соскочу, соскочу, будзе скоч, не соскочу, соскочу. Я слухаў да відна, што мне казаў Геравасій: не зробіш самагон з жаночай слязы, а хоч кап-кап-кап, то ў бары ёсць півасі, 15 куфляў, каб не бегаць два разы. І я крочу у шынок, дзе наліюць днём і ноччу. І я крочу, будзе скоч, не соскочу, соскочу, будзе скоч, не соскочу, соскочу, будзе скоч, не соскочу, соскочу. Ла-ла-ла, ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла, ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла, ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла, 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 ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ну, Ну, Дзецюкоў, это моя любимая песня. Будзьма! Будзьма, будзьма. Эй. И хочется дзябнуть. Незамедлительно. І неадкладна выпіў было б по-беларуску. Так, і, так. Дзякуй вялікі, спадар Андрэй, вам яшчэ раз. Дзякуй, што запрасілі, прыемна з вами заўсёды, Косцю, сумоўнічаць. Ну, сумоўнічаць, это вы так ужо. А колькі людзей пры гэтым з намі сумоўнічаюць, не бачна. Я спадзяюся, хтосьці і кульнуў, хтосьці штосьці прачытаў, хтосьці па спасылцы перайшоў і нешта для сябе адкрыў. Нас, дарэчы, было. Дзеля гэтага вы і існуеце, пашыраеце прастору Беларусі кожнаму, хто гатовы гэта прыняць. Зараз. А? Пафасна сказаў. Пафасна, бляха. Зараз амаль 1000 гледачоў. Ну, у нас это канал і падпісана менш і Абдымаю усіх абдымаю. Было і больш. І адна з нашых гледачоў, Глядачак. Глядачка. Гледачыха. Адна гледачыха. Яна настолькі у вас улюбілася, што кінула нам 3329 еўра. Да вы что? Ну, з вас камісійны. Ну, бачыце. Цудоўна, дзякуй вялікі, напісала наша глядачка. Як мне на это рэагаваць? Паклон і падзяка. Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Дзякуй вялікі вам. І глядзіце, у нас у правым верхнім углу стрыт. Да? Надо? 3, 4, 5, 6, 7. Дзякуй вялікі. Стрыт. Да. А это, ведаеце, рэжысёр што сказаў в ухо, што Боуі была песня з адлікам гэтым, да? 3, 2, ось. І тут так все зрабілі. Так зрабіла наша глядачка. Ну, цудоўная, цудоўная. Дзякуй! Вялікі дзякуй, Андрэй. І наўзаем. Дзякуй, сябры, за тое, што паставілі. Людцы добрыя, за нашу і вашу свабоду, як пафасныя палякі казалі, а кожнае пафаснае слово нам яшчэ прыдасца. Лайк, подписка, донатик. Ну, после такого донату, конечно. Далучайцеся да светлага беларускага экстрэмізму. О, это так. Калі вы ў бяспецы. І Марыне пажадаем, каб написала Марына, что, ну, тьфу-тьфу-тьфу, нормально. Там сбили температуру в дашке. Усе будуць жывыя, Здароўя ёй здаровыя. і дачцэ, і да хуткай сустрэчы ў эфіры. І ўсё будзе добра. Ось. Таму вам цудоўнага суботняга вечару жадаю са спадаром Андрэем і развітваемся. Андрэй, дзе яна? Вот туды. Ага. Андрэй Хадановіч, пісьменнік, паэт, перакладчык, музыкант. Сталы госць Косці Каверына Сталы у гость эфіры. нашых эфіраў. Да Костя сустрэчы. Каверын. Шчасліва.